Микрофон, калі ласка, так. Добрый дзень, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады. Добрый дзень, паважаная кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, лідары фракцый, гледачы нашай трансляцыі на канале каардынацыйнай рады. Сёння у нас адбудуцца, можна сказаць, ключавая падзея унутрапалітычнага дэмакратычнага руху, слуханні кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета у каардынацыйнай радзе. Можна сказаць, што каардынацыйная рада адной з яе функцый з'яўляецца менавіта празрыстасць, дэманстрацыя празрыстасці, дэмакратычнасці і падсправаздачнасці ў межах нашага дэмакратычнага руху. І ў жніўні 25 года ў нас адбыліся слуханні аб'яднанага пераходнага кабінета. Сёння жа адбудуцца слуханні па выніках дзейнасці кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Святланы Ціханаўскай. Вельмі важна, што каардынацыйная рада, як органы абраны грамадзянамі Беларусі паводле наўпроставых прамых выбараў выконвае сваю функцыю не толькі міжнароднага прадстаўніцтва, але і унутранай дэмакратычнай празрыстасці. Таксама хацеў бы заўважыць, што ў маі 2026 года з 11 па 17 мая у нас адбудуцца наступныя выбары ў каардынацыйную раду. Я спадзяюся, па выніках гэтых выбараў таксама гэтая функцыя дэмакратычнай падсправаздачнасці і празрыстасці будзе выконвацца каардынацыйнай радай, як і зараз. І каб доўга не цягнуць час, я перадаю слова Святлане Ціханаўскай, кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Дякую, паважаны спадар спікер Артём Брухан, шановныя дэлегаты, дэлегаткі каардынацыйнай рады, сябры аб'яднанага пераходнага кабінета і ўсе беларусы, беларускі, якія нас глядзяць онлайн. Апошнія гады я ўсе свае выступы пачынаю са слоў падзякі. І часам здаецца, што гэта такая вельмі простая рэч, але менавіта вось гэтага казаць дзякуй адно аднаму нам вельмі часта не стае. Усе мы тут нешта згубілі. Дом, працу, кар'еру і свабоду. У кагосьці родныя застаюцца ў няволі. І кожны дзень прыносіць нам новыя выпрабаванні, ціск і пагрозы з боку спецслужбаў рэжыму, складанасці з дакументамі ў чужой краіне. І гэтая пастаянная такая знясільваючая невядомасць. Але нягледзячы на ўсе гэтыя выпрабаванні, ніхто з вас не здаўся, не апусціў рук. Вы працягваеце працаваць, працягваеце верыць і робіце ўсё, што ў вашых сілах ужо больш за 5 гадоў. І паверце, што добрае слова, невялікі жэст падтрымкі ці шчырае дзякуй маюць неверагодную сілу. І мне здаецца, што калі б мы часцей казалі дзякуй адзін аднаму і часцей заўважалі добрае адзін у адным, пазбягалі непатрэбнай таксічнасці ў нашым руху, то мы значна хутчэй крочылі б да выканання нашых мэтаў. І сёння я хочу падзякаваць чальцам, сябрам каардынацыйнай рады за вашу і нашу з вамі супрацу на працягу апошніх 2 гадоў. І сённяшнія слуханні гэта сведчанне пра тое, што нашыя інстытуты працуюць і ўзаемадзейнічаюць, а дамоўленасці выконваюцца. Насамрэч, нам не трэба ніякай уладнай вертыкалі, калі ёсць сістэма, пабудаваная на прынцыпах дэмакратыі, узаемнай справаздачнасці і празрыстасці. І гэтая сістэма супрацьлегла так званаму казарменнаму спосабу кіравання, які рэжым навязвае беларусам. Я дзякую вам за падтрымку, але таксама дзякую і за спрэчкі. Трэба прыняць, што дэбаты, дыскусіі і разыходжанні, якія ў нас ёсць, гэта нармальна ў дэмакратычным грамадстве. Тое, што яны ёсць, гэта прызнак, прыкмета здаровага арганізму, і было б нашмат горш, калі б была поўная цішыня і аднагалоснасць. Я дзякую усім фракцыям і ў прыватнасці фракцыі беларусы, якая ініцыявала гэтае слуханне. Я вельмі спадзяюся, што я не расчарую Вадзіма Пракоп'ева і ведаю, што ён мае да мяне сотню пытанняў. Хаця скажу адразу, што адказаў на ўсе пытанні ў мяне няма і быць не можа, і шукаць адказы гэта наша з вамі супольная задача.
Безумоўна, я дзякую прадстаўнікам і прадстаўніцам аб'яднанага пераходнага кабінета і маёй дарагой камандзе офіса за вашы бяссонныя ночы, за працу ва ўмовах цейтноту і вельмі часта гэта валанцёрства. Я ведаю, што магу разлічваць на кожнага з вас і тое, што ўсе прадстаўнікі ў жніўні паспяхова прайшлі слуханні ў Коордынацыйную раду, паказвае, што ўсе вы на сваіх месцах. Праца, якую мы з вами робім, яна неўдзячная, але яе трэба камусьці рабіць. І мы яе робім. І сёння да нас яшчэ не даехала, ці ўжо тут Вольга Зазулінская і Лявон Марозаў, якія толькі вярнуліся з Кіева. Некалькі начэй яны правялі пад абстрэламі ў бункеры, у холадзе, а днём працавалі над вырашэннем праблем беларусаў ва ўкраіне. Дэмакратычныя сілы сёння робяць тое, што павінна рабіць нармальная дзяржава. Вырашаць праблемы сваіх грамадзян, бараніць іх правы і адстойваць інтарэсы краіны на міжнароднай арэне. Рэжым Лукашэнкі робіць усё наадварот. Ён пераследуе сваіх грамадзян, а краіну заганяе ў ізаляцыю. Улада клапоціцца не пра людзей, а пра самую сябе, пра сваё ўласнае выжыванне. Яна трымаецца на страху і рэпрэсіях, і людзі ў Беларусі, ну і па-за межамі не адчуваюць ні павагі з боку дзяржавы і ні ўпэўненасці ў заўтрашнім дне. У такой сістэме, пабудаванай на прыхаці аднаго чалавека, чыноўнікі гатовыя выконваць самыя дурацкія загады. І прыкладам таму, канешне, нядаўная пастанова аб выключэнні вулічнага святла. Узяць проста так і паставіць жыцці людзей пад пагрозу без всякай патрэбы, гэта чарговы маразм гэтага рэжыму. Памятаеце, раней была такая фраза «уходя, гасіце свет», і хочацца верыць, што выключэнне святла – гэта тонкі намёк на непазбежны сыход дыктатара і разам з ім усё яго бесчалавечнай сістэмы. І калі гэта адбудзецца, канешне, многія беларусы уздыхнуць з палёгкай і сумаваць па дыктатару дакладна ніхто не будзе. І гэта не сакрэт, што многія чыноўнікі за спінамі называюць Лукашэнку дзедам і жартуюць пра ягоныя сінія пальцы. Красамоўная і адстаўка Суботіна, старшыні віцебскага абвыканкаму на гэтым тыдні, гэта яшчэ адзін сімптом гніення лукашэнкаўскай вертыкалі. Відавочна, што транзіт улады ў Беларусі непазбежны, паволі Лукашэнка ці без яе, і нам з вамі трэба да гэтага рыхтавацца. Я не кажу, што гэта наступіць заўтра, але калі гэта здарыцца, то ад нашай еднасці, ад нашай устойлівасці і здольнасці дэмакратычных сіл самамабілізавацца будзе залежыць, куды краіна будзе рухацца далей. У Беларусі, па сутнасці, толькі две альтэрнатывы. Гэта ці статус-кво Беларусі як сатэліт Расіі, ці ўсё ж незалежная краіна, інтэграваная ў еўрапейскую прастору. І сёння менавіта дэмакратычныя сілы ўвасабляюць сабой гэтую альтэрнатыву. Безумоўна, перамены ў Беларусі будуць шмат у чым залежаць ад вынікаў расійскай вайны супраць Украіны. Ёсць імавернасць, што ўсё ж будзе падпісана мірнае пагадненне, і калі гэта адбудзецца, увага зноў вернецца да Беларусі. І вельмі верагодна, што адчыніцца новае вакно магчымасцяў. І для нас будзе вельмі важна этой магчымасцю скарыстацца і не дазволіць Расіі замацаваць свой кантроль над Беларусю, каб не страціць канчаткова суверэнітэт. А захаваўшы суверэнітэт, мы зможам вярнуць Беларусь і дэмакратыю, а потым і, канешне, паставіць Беларусь на еўрапейскія рэйкі. Многія ўнутры сістэмы падзяляюць нашыя погляды і гатовыя з намі дамаўляцца. Яны разумеюць, што Лукашэнка страціў суб'ектнасць, што ён цалкам залежыць ад Расіі і вядзе краіну ў тупік. І калі гэты працэс не спыніць, то мы страцім нашу краіну. Менавіта таму кабінет нядаўна пачаў кампанію з заклікам да круглага стала. Гэта не значыць, што гэта адбудзецца сёння ці заўтра, але такім чынам мы закладаем платформу для будучага дыялогу. Безумоўна, можа адбыцца і іншы сцэнар, калі не будзе замірэння, а пачнецца новая хваля эскалацыі. І мы бачым, што Расія пры дапамозе Лукашэнкі ўжо рыхтуецца да гэтага, нарошчвае ўзбраенне, размяшчае
арэшнікі, ядзерную зброю на тэрыторыі Беларусі, ці пакуль не размяшчае, ніхто не ведае. Расія бачыць Беларусь як плацдарм для чарговага нападу, для правакацыі супраць суседзяў. І, безумоўна, і ў гэтым выпадку шмат чаго будзе залежаць ад нашай еднасці і нашай гатоўнасці да супраціву. Але самае лепшае выйсце, канешне, такога сцэнару не дапусціць. Увогуле, сцэнараў развіцця падзеяў можа быць многа, і ў кожным з іх вялікую ролю будзе іграць Украіна. І таму для нас надзвычай важна Украіну падтрымліваць, бо чым мацнейшай з вайны выйдзе Украіна, тым больш шансаў на перамены будзе і ў Беларусі. У гэтым кантэксце вельмі важныя змены, якія адбыліся ў нашых адносінах беларускага грамадства і Украіны. Гэта не толькі наша сустрэча з прэзідэнтам Зеленскім у Вільні, але якая сапраўды насамрэч была паваротнай, але і яго папярэднія выступы і ў Мюнхене, і ў Давосе, на іншых форумах, дзе ён казаў, што Беларусь павінна стаць дэмакратычнай і еўрапейскай дзяржавай. Украіне крытычна важна, каб тая справа, якую мы распачалі ў 2020 годзе, мы змаглі давесці да канца. Каб Беларусь стала прадказальным суседам, мірнай, дэмакратычнай, еўрапейскай дзяржавай, а не правінцыяй Крамля. І Украіна, здаецца, цяпер гатовая больш актыўна падтрымліваць беларускі дэмакратычны рух. Мы чакаем прызначэння спецпасланніка. Паралельна мы рыхтуем візіт у Кіеў. І учора я сазвоньвалася з добраахвотнікамі, ветэранамі, украінскімі экспертамі. Я планую шэраг сустрэч в Украіне, у тым ліку, канешне, з беларусамі. І гэты візіт стане пачаткам доўгатэрміновай супрацы і яшчэ адной цаглінкай у справе перамен. Мы выпрацуем супольную стратэгію, спадзяюся, можам вырашыць практычныя пытанні, такія як выплаты, легалізацыя беларусаў, пытанні банкаўскіх рахункаў, сацыяльных гарантый. Гэта ўсё створыць умовы, каб беларусы маглі дапамагаць Украіне, а Украіна магла дапамагчы нам. І, канешне, новыя кантакты з Украінай, я спадзяюся, адкрыюць магчымасці для нашых суполак і ініцыятыў там на тэрыторыі Украіны. Такіх, напрыклад, як пункт нязломнасці, што нядаўна адкрыла арганізацыя сустрэча, каб дапамагчы людзям, якія з прычыны расійскіх абстрэлаў не маюць у маразы ацяплення і святла. Беларускае пытанне, як мы разумеем, немагчыма аддзяліць ад кантэксту вайны. І, безумоўна, для нас самае важнае гэта палітвязні, гэта рэпрэсія і ўнутраная сітуацыя. Але свет глядзіць на Беларусь найперш праз прызму вайны і тых пагроз, якія стварае Лукашенка для Украіны і Еўрапейскага Саюзу. Менавіта вайна вызначае палітыку па Беларусі і праз саўдзел рэжыму ў вайне. І праз гэта церпяць у тым ліку і звычайныя беларусы. Еўрапейскія санкцыі ў абсалютнай большасці былі ўведзеныя менавіта праз вайну і гібрыдныя пагрозы. І таму тая нездаровая дыскусія, якая дзеліць нашу супольнасць у пытанні, ці здымаць цяпер санкцыі, не вельмі прадуктыўная. Рэжым выдатна ведае, што трэба зрабіць, каб санкцыі былі знятыя. Найперш выправіць тое, за што гэтыя санкцыі былі ўведзеныя. Але ён гэтага не робіць, і наадварот сітуацыя толькі пагаршаецца. Правакацыі на мяжы працягваюцца, ВПК працуе на расійскую ваенную машыну, паветраныя шары працягваюць запускацца ў бок Вільні. Беларусь выкарыстоўваецца як фінансавая лазейка для Расіі і як яе ваенны плацдарм. І каб зняць санкцыі, трэба найперш ліквідаваць першапрычыну гэтых санкцый. І калі еўрапейскія санкцыі ў асноўным былі ўведзеныя за вайну, бальшыня амерыканскіх за правы чалавека. І мы выпрацавалі формулу, што амерыканскія санкцыі, каб вызваляць людзей, еўрапейскія санкцыі, каб вызваліць краіну. Усе мы згодныя, што санкцыі – гэта інструмент, якім трэба карыстацца, але карыстацца ім трэба мудра, таму што рэжым, як заўжды, паспрабуе падмануць і нас, і нашых партнёраў. І мы бачым, канешне, што санкцыі працуюць, як бы рэжым не спрабаваў паказваць адваротнае. Дзякуючы санкцыям ужо былі вызваленыя сотні людзей, і ў тым ліку нашыя палітычныя лідары Сергей, Маша, Віктар, Алесь Беляцкі, Александр Ярашук і многія іншыя. І гэтыя вызваленні сталі магчымыя дзякуючы санкцыям, а таксама дзякуючы бліскучай дыпламатыі Джона Коула і амерыканскай дыпламатыі, адміністрацыі. Яшчэ год таму мала хто мог паверыць, што такое можа адбыцца, але вось гэта ўжо было некалькі хваляў вызваленняў, і працэс працягваецца.
І гэтае вызваленне сталі магчымыя і дзякуючы нашай працы, бо ўсе гэтыя гады мы працавалі над тым, каб паставіць кейс Беларусі на міжнародны парадак дня і зацікавіць у тым ліку амерыканскую адміністрацыю. Мы бачым, што гэты працэс далёка не ідэальны. Вызваленні адбываюцца людзей, але людзей дэпартуюць, нехта выходзіць на свабоду, сажаюць удвая больш. І цяпер наша задача, каб людзі не толькі выйшлі на свабоду, але былі спыненыя рэпрэсіі. Каб гэтыя вызваленні адкрылі шлях да доўгатэрміновых змен у нашай краіне. Адным з рашэнняў магла быць агульная палітычная амністыя. Не толькі вызваленне, але і поўнае закрыццё справаў і спыненне пераследу. І гэта адкрые людзям шлях да вяртання дадому. І мы бачым, што адбылося на гэтым тыдні ў Венесуэле, а значыць, гэта магчыма і ў Беларусі. Разам з міжнароднымі партнёрамі мы распрацавалі стратэгію, такую дарожную карту, якая можа не толькі вызваліць людзей, але і прывесці да сістэмных перамен. І ў ЗША, Еўрапейскага Саюза тут розныя задачы. У ЗША хапае інструментаў і ўласнай сілы, каб вызваліць людзей і спыніць рэпрэсіі. Тым болей, што Лукашэнка ў гэтыя кантакты нашмат больш патрэбныя, чым Лукашэнка патрэбны амерыканцам. У Еўропы, калі казаць пра санкцыі, мацнейшыя карты. І не трэба ціснуць на Еўропу, каб яна скінула гэтыя санкцыі цяпер. Санкцыі Еўропа спатрэбіцца на наступным этапе. Не трэба Еўропе і пераймаць тактыку прэзідэнта Трампа, асабліва што тычыцца кантактаў з Лукашэнкам, бо эфект можа быць супрацьлеглы. І яшчэ я прашу вас не ствараць штучнага раздваення, штучнага такога раздзелу ў нашай супольнасці. Маўляў, ёсць стратэгія за санкцыі, а ёсць стратэгія па перамовах. Мы, ў прынцыпе, гаворым пра адно і тое ж, але гаворым крыху разнай мовай. Перамовы не будуць выніковымі без санкцыяў, а санкцыі не будуць працаваць без перамоваў. А калі некаму здаецца, што Лукашэнка, калі мы здымем санкцыі, раптам стане гуманным і ўсіх павыпускае, то ці пачне нейкія рэформы, то, паверце, гэта вялікая ілюзія, якая толькі замарозіць сітуацыю. І любы крок павінен суправаджацца жорсткімі умовамі. Наша агульная мэта, безумоўна, гэта каб пачаўся дыялог. Але гэта павінен быць не дыялог Лукашэнкі з Захадам, а гэта павінен быць дыялог з беларускім народам. Як кажуць, нічога пра нас без нас. Толькі такі дыялог будзе мець плён, і мы да такога дыялогу заўжды гатовыя. Дарагія сябры, як я ўжо казала, вызваленні будуць працягвацца, і мы да іх падрыхтаваныя. Апошнія хвалі вызваленняў паказалі, наколькі хутка беларусы могуць арганізавацца як кабінет і праваабаронцы, і грамадзянская супольнасць. Для прыёму ўсіх вызваленых і аказання ўсёй неабходнай першаснай дапамогі нам удалося арганізаваць інфраструктуру, у якую ўвайшлі каля 30 арганізацый. Апошняя група палітвязняў атрымала беспрэцэдэнтную дапамогу як у Вільні, так і ў Варшаве, фінансавую падтрымку, жытло на некалькі месяцаў. Людзі прайшлі бясплатную медычную рэабілітацыю, лекаванне зубоў. І як адзначыў адзін з вызваленых, ён так абазначыў у нас, штаб дапамог з легалізацыяй і жытлом пасля выдварэння, без гэтага не было б магчыма адаптавацца. І, канешне, гэта стала вынікам вялікай падрыхтоўчай працы. Гэтага не было б, калі б не нашыя цудоўныя беларускія ініцыятывы, нашыя фонды і праваабаронцы. Гэтага б не было, калі не дапамога Еўракамісіі, якую мы загадзя змаглі змабілізаваць. І, канешне, гэтага не было, калі б не было міжнароднага гуманітарнага фонду, які мы стварылі з партнёрскімі ўрадамі. Гэта ўсё таксама вынік і працы кабінета, якім мы можам ганарыцца. Безумоўна, дапамогі заўжды будзе не хапаць. Самае важнае мець сістэму, якую мы збудавалі. Я ўпэўненая, што наступныя групы вызваленых не застануцца насам са сваімі праблемамі. Украіна, гуманітарны трэк, ЗША, дапамога палізняволеным — гэта толькі некалькі прыкладаў працы нашых інстытуцый. Але ёсць і шмат іншых напрамкаў, за якія мы адказваем і якімі займаемся штодня. За апошнія гады нам удалося дапамагчы тысячам беларусаў. Мы выцягвалі людзей з крытычных сітуацый, ратавалі ад Інтэрполу, адбівалі візавыя баны, дамаўляліся пра легалізацыю ў іншых краінах.
Інстытуцыі, кабінет, офіс, Координацыйная рада – гэта тое, што адрознівае наш рух ад іншых у свеце. І многія нацыі, якія апынуліся ў падобнай сітуацыі, нам сапраўды зайздросцяць. У нас ёсць сістэма, у нас ёсць легітымнасць, у нас ёсць інструменты ўнутранай дэмакратыі і поспехі ў вырашэнні практычных задач. Самае важнае, у беларускага грамадства ёсць суб'ектнасць, якая дазваляе нам казаць, што беларусы не раўно рэжым. Калі б нас і нашай працы не было, калі б не было каліноўцаў, калі б не было нашых медыяў, праваабаронцаў, усёй немавернай працы дыяспары, то гэтае клеймо суагрэсара распаўсюдзілася б на ўсю нацыю. І калі вы спытаеце, які галоўны вынік нашай працы, я б назвала гэтым. Беларусаў адрозніваюць ад рэжыму, а Беларусь адрозніваюць ад Расіі. Безумоўна, нашы інстытуты не маюць улады. Хіба што нейкую сімвалічную. Мы не распараджаемся фінансамі, у нас няма сістэму кантролю ці нейкага прымусу, але ў нас ёсць уплыў на міжнароднай арэне, магчыма, меншы ўнутры краіны. Мы стварылі з вами нешта абсалютна унікальнае, калі з дэмакратычным рухам у выгнанні працуюць як з урадам іншыя краіны. Праводзяць стратэгічныя дыялогі, кансультатыўныя і кантактныя групы, прызначаюць спецпасланнікаў ці дазваляюць адкрываць свае місіі, нашыя місіі на чужых тэрыторыях. І неўзабаве я спадзяюся, што мы адкрыем яшчэ адну ў Гішпаніі. Гэта значыць, што нам давяраюць і нас успрымаюць як роўных партнёраў. Нашыя структуры жывыя, да нас далучаюцца новыя людзі, і адзін з апошніх набыткаў вядомы сацыёлаг Геннадзь Коршунаў, які будзе маім дарадцам па аналітыцы. Недавно далучыўся да маёй каманды і Дмітрый Кучук, з якім мы рыхтуем шэраг мерапрыемстваў да 40-годдзя чарнобыльскай катастрофы. Я чакаю рашэння ад Координацыйнай рады па прызначэнню Мікалая Казлова на пасаду прадстаўніка ў кабінеце, які будзе у тым ліку працаваць па сілавіках. І Кучук, і Казлоў яшчэ нядаўна былі палітвязнямі. Выхад палітвязняў на волю, канешне, дае нам новую энергію. Мы ўжо наладзілі супрацу і камунікацыю з Алесем Біляцкім, Паўлам Северынцам, прафсаюзным лідарам Александрам Ярашуком. На гэтым тыдні я правяла размову з Віктарам Бабарыкам, і мне здаецца, што мы можам выпрацаваць супольную стратэгію, а не падзяляцца на дробныя палітычныя цэнтры. Як я казала, стратэгічная мэта у нас адна. Толькі тактыкі у нас, канешне, могуць быць розныя, і я паўтараюся, што я лічу, што гэта нармальна. Безумоўна, мне хацелася б большага ўдзела і традыцыйных палітычных партый, забароненых у Беларусі, і найлепшы шлях да гэтага, каб яны былі прадстаўленыя ў Координацыйнай радзе. Я ўжо казала, што за апошні год мы істотна перафарматавалі працу кабінета і офіса. Сёння кабінет – гэта зладжаная, моцная каманда. Мы працуем калегіяльна, мы збіраемся штотыдзень, і кожны несе адказнасць за свой напрамак, а ўсе рашэнні прымаюцца супольна. Дзейнічаем мы на аснове агульнай стратэгіі. Гэта і дакументы Координацыйнай рады, і рэзалюцыі канферэнцыі «Новая Беларусь», і платформа 2025, якую падпісалі ўсе ключавыя партнёры дэмакратычнага руху. Мы таксама далучаемся да ініцыятываў дыяспары, праваабаронцаў, экспертаў, культурных дзеячоў і, ў сваю чаргу, запрашаем іх да супрацы. Мы працуем разам з народнымі амбасадамі, кіберпартызанамі, Байпол, НАУ, Радай культуры і многімі іншымі партнёрамі. Я фізічна не змагу пералічыць усё, што было зроблена за апошнія гады, таму я спынюся на ключавых выніках па асноўных напрамках. Першая, прававая адказнасць. Дзякуючы тытанічнай працы Паўлы Латушкі, каманды НАУ, юрыдычнага аддзела офіса, Белпол і праваабаронцаў у міжнародным крымінальным судзе распачатыя справы. Першая, па масавай дэпартацыі беларускіх грамадзян. Заяву падала Літва, і мы все за гэта ёй удзячныя. Другое, па незаконным вывазе ў Беларусь украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый.
Пытанне адказнасці рэжыму Лукашэнкі замацавана ў рэзалюцыях ПАРЭ і еўрапейскага парламента. Рэгулярна гэтае пытанне гучаць у ОАН. Рэзалюцыя ПАРЭ па стварэнні міжнароднага трыбуналу за агрэсію супраць Украіны ўключае і злачынствы беларускага рэжыму. Суддзі, пракуроры, вайсковыя прадпрыемствы усе трапілі пад санкцыі, і гэта канкрэтны вынік нашай з вамі працы. Другое, мабільнасць і легалізацыя. Сёння сотні беларусаў пры нашай падтрымцы атрымалі міжнародную абарону і дапамогу ў легалізацыі. У больш чым палове краіны еўразвязу нам удалося дамагчыся змякчэння працэдур, выдачы пашпартоў замежніка, прызнання пратэрмінаваных пашпартоў, падаўжэння гуманітарных ВНЖ. Апошнія прыклады Іспанія, Данія, Нарвегія ці Літва, напрыклад, дзе ВНЖ цяпер выдаецца да 3 гадоў. Мы змаглі пазбегнуць візавых банаў, хоць праблема застаецца вельмі вострай. Мы выцягвалі людзей з крытычных сітуацый і эвакуявалі нават без пашпартоў. Дапамагалі тым, хто трапіў пад транснацыянальнай рэпрэсіі. І адзін з прыкладаў вядомых — гэта кейс Андрэя Гнёта, і супольнымі намаганнямі нам удалося прадухіліць яго экстрадыкцыю ў Беларусь. Таксама наладзілі сістэмную супрацу з Інтэрполам, каб спыніць злоўжыванні з боку рэжыму. Трэцяе, сацыяльная падтрымка. Тут мы сканцэнтраваліся на практычных патрэбах беларусаў. Разам з партнёрамі і праваабаронцамі мы выбудавалі сістэму падтрымкі рэпрэсаваных і вызваленых палітвязняў. Таксама працуе міжнародны гуманітарны фонд і створаны рабочыя групы па праблемах беларусаў у розных краінах, у тым ліку і Польшы. Чацвёртае — гэта эканоміка, і нядаўна Аліса Рыжычэнка прадставіла стратэгічнае бачанне развіцця Беларусі да 2035 года з канкрэтнымі рэформамі. І створана група экспертаў, якая працуе над пакетам эканамічных перамен. Пятае — гэта адукацыя і моладзь. Запушчаная бясплатная онлайн-школа, а нашы прапановы замацаваныя ў еўрапейскіх дакументах Еўразвязу. І Еўразвяз ухваліў пакеты падтрымкі, стыпендыі, адукацыйныя праграмы, онлайн-навучанне. І гэта вынік сістэмнай адвакацыі. Шостае — гэта нацыянальная ідэнтычнасць і культура. Мы рэалізавалі шэраг медыякампаній, супольных праектаў з ключавымі культурнымі інстытуцыямі. Мы адкрывалі дзверы для беларускіх арганізацыяў і творцаў. Культура для нас — гэта не другаснае, нешта не другаснае, гэта элемент устойлівасці і бяспекі. Сёмае — абарона і бяспека. Мы адвакатавалі пытанні ветэранаў і добраахвотнікаў. Мы праводзілі кампаніі, скіраваныя да сілавікоў. І летась мы падрыхтавалі комплексны дакумент па бяспецы, такі Red Paper, які быў прэзентаваны на міжнародных форумах. І восьмае — гэта знешняя палітыка. І за мінулы год я правяла больш за 200 двухбаковых сустрэч з замежнымі палітыкамі, удзельнічала ў Генасамблеі ААН, Мюнхене, Давосе, Варшаўскім форуме па бяспецы, самітах еўрапейскай палітычнай супольнасці. Мы стварылі міжпартыйную пляцоўку 8+100, альянс парламенцкіх груп за дэмакратычную Беларусь у 24 краінах ужо, міжнародны гуманітарны фонд, стратэгічныя дыялогі з шэрагам краін і міжнародных арганізацый. Нам удалося захаваць 2 мандаты па Беларусі ў ААН і мабілізаваць еўрапейскую падтрымку для беларускіх медыяў, для НДА і праваабаронцаў. Адкрылі місіі ў Таліне, Кіеве, Брусэле, Празе, цэнтр у Італіі і неўзабаве будзе і ў Мадрыдзе. Вайна, безумоўна, моцна ўскладніла нашу працу, а адвакатаваць беларускія інтарэсы стала вельмі няпроста, але беларуская тэма застаецца на міжнародным парадку дня, і гэта, у першую чаргу, вынік нашай з вамі сістэмнай працы. Нам часам прылятае, маўляў, мы сидзім на нейкіх фінансавых потоках. Я хочу яшчэ раз падкрэсліць, ні офіс, ні кабінет не размяркоўваюць ніякіх сродкаў. Замежная дапамога, якая выдзяляецца на Беларусь, размяркоўваецца напрамую донарамі праз конкурсы і са строгай справаздачнасцю. Мая задача мабілізаваць гэтую дапамогу, каб беларускія медыі, праваабаронцы, арганізацыі, ініцыятывы маглі выконваць сваю працу.
У нашай сітуацыі трэба быць і смелымі. І я так думаю, што наш біяметрычны пашпарт новай Беларусі гэта адзін з вельмі моцных праектаў. Толькі летась было выдадзена амаль 500 нашых пашпартоў і ў першую чаргу для беларусаў, у якіх скончваюцца дакументы. Так, пашпарт пакуль не атрымаў фармальнага прызнання і мае сімвалічны статус, хаця ў нас ёсць пацверджаныя кейсы, калі ён дапамагаў людзям у працэсе легалізацыі. І сёлета мы працягнем працу над прызнаннем, мы рыхтуем для гэтага неабходную дакументацыю. Мы імкнемся, каб пашпарт мог служыць дадатковым дакументам для беларусаў у крытычных сітуацыях. І мы зыходзім з таго, чым больш будзе выдадзена пашпартоў, тым больш будзе шансаў на прызнанне. Але нават не маючы прызнання, гэты дакумент ужо выконвае важную роль. Ён прыцягвае ўвагу да праблем беларусаў і дзякуючы гэтаму некаторыя краіны пачалі выдаваць беларусам пашпарт замежніка. І цяпер пару словаў пра нашыя планы на бліжэйшы перыяд. Мы плануем адкрыць офіс у Варшаве, і, як вы ўжо ведаеце, я працягну сваю працу, базуючыся тут у Польшы. І пры гэтым офіс у Вільні працягвае дзейнасць і захавае дыпламатычную акрэдытацыю. За апошнія дні тут у Варшаве я ўжо сустрэлася з шэрагам беларускіх арганізацый, ініцыятыў. Мы абмеркавалі супольныя праекты, мерапрыемствы і ўжо маем план на паўгоду наперад. І сёлета я буду імкнуцца прысвячаць больш часу непасрэдна беларусам і беларускім ініцыятывам. Я разлічваю, што моя прысутнасць у Варшаве будзе карыснай і для больш шчыльных кантактаў з польскімі ўладамі і для беларускай дыяспары. Я хачу падкрэсліць, што гэтае пашырэнне не пашкодзіць ні нашай працы, ні планам, ні адносінам з нашымі партнёрамі. Яно, наадварот, гэта ўсё можа ўзмацніць. Што да міжнароднай працы, то мы працуем над візітамі ў Кіеў, сустрэчамі з кансультатыўнай групай Еўрапейскага Саюза, кантактнай групы Рады Еўропы, а таксама рыхтуем стратэгічныя кансультацыі з Вялікабрытаніяй у сакавіку. Паралельна рыхтуецца наступная сесія стратэгічнага дыялогу са Злучанымі Штатамі. На травень запланаваная чарговая канферэнцыя беларусаў свету, таксама асобны кангрэс, прысвечаны палітвязням. Разам з нямецкай арганізацыяй Ліберэка і парламентарыямі з розных краін мы рыхтуем форум хросных палітвязняў, а таксама сустрэчу міжпарламенцкага альянсу ў Лондане. І са Швецыяй плануем асобную канферэнцыю, прысвечаную моладзі. І, канешне, мы працягваем працу па вызваленні людзей. Мы застаёмся ў пастаяннай камунікацыі з амерыканскай адміністрацыяй. Мы рыхтуемся прымаць новыя групы вызваленых. Але наша мэта, каб кожны чалавек меў выбар, каб ці застацца ў Беларусі, ці выехаць, калі гэта яму патрэбна, і, канешне, каб рэпрэсіі былі спыненыя. Безумоўна, адной з ключавых падзей гэтага году стануць выбары ў Каранацыйную раду. Я не чакаю высокай яўкі на фоне рэпрэсій, але гэтыя выбары, я ўпэўненая, дазволяць замерыць настроі ў дэмакратычнай супольнасці і забяспечыць шырокае прадстаўніцтва розных груп і ініцыятыў. Каранацыйная рада, хочу падкрэсліць, прызнаная міжнароднымі арганізацыямі і замежнымі ўрадамі, прадстаўленая ў парламенцкіх асамблеях і ў нашых агульных інтарэсах, каб мы ўзмацнялі суб'ектнасць і ролю Каранацыйнай рады ў нашым руху. І я добра разумею, што ні рада, ні кабінет, ні офіс не вырашаць усіх пытанняў беларусаў, але гэта сапраўды унікальная палітычная пляцоўка, якая дае нам, беларусам, рэпрэзентатыўнасць і голас ва ўмовах, калі дзяржава не прадстаўляе грамадства. І я спадзяюся, што яшчэ да выбараў Каранацыйная рада зможа разгледзець кандыдатуру Мікалая Казлова, а таксама шэраг законапраектаў для новай Беларусі. З нашага боку ёсць жаданне больш шчыльнай супрацы і камунікацыі. Канешне, я заўжды чакаю вашых прапаноў і ініцыятыў. І на заканчэнне дазвольце яшчэ раз выказаць словы падзякі ўсім чальцам Каранацыйнай рады, кабінету, офісу і ўсім беларускім ініцыятывам, арганізацыям і звычайным, простым нашым дарагім беларусам, якія не складаюць рук нават у цяжкіх умовах. Все, буду рада адказаць на пытанні. Жыве Беларусь, канешне.
Дзякуй вялікі за гэты выступ, і мы пераходзім да наступнай часткі, да сесіі пытанняў і адказаў. Мы трохі спазняемся, бо трохі пазней пачалі, але так ці інакш да 11:55 у нас будзе першая сесія пытанняў і адказаў, і раунд першы гэта пытанне ад фракцый згодна з рэгламентам слуханняў кіраўніцы аб'яднанага кабінета. У нас будуць задавацца пытанні па парадку, які ўстаноўлены працоўнай групай. І першае пытанне гэта фракцыя беларусы. Хто задае пытанне? Вадзім Пракоп'еў. Вадзім, калі ласка, ваше пытанне. Я бы хацеў папрасіць чальцоў каардынацыйнай рады, якія зараз знаходзяцца на зуме, каб яны уключылі ўсе свае камеры, бо гэта вельмі важна, каб мы бачылі адзін аднаго. Вадзім, калі ласка, вам слово. Слышно меня хорошо, все хорошо? Так. Спасибо, Артем. Спасибо, уважаемая Светлана Георгиевна, что согласились прийти на слушание КС. Мы вас очень долго ждали. 5,5 лет. Прекрасно выглядите. Это пока вопрос не из программы слушаний, скорее техническое уточнение. Видите ли, мы, когда готовили эти слушания, решили сделать все по канону. Прямо как в американском конгрессе. Вы тоже давали показания и выступали в американском конгрессе, как я помню, и знаете эту культуру слушаний. По канону было сделано все, в том числе и расстановка мебели для зрителей и модераторов. Для вас, как для политика приглашенного отвечать на слушаниях, мы предусмотрели отдельный стол напротив президиума. Опять же, ровно как в Конгрессе США. Сегодня вы поменяли казуально правила и привычно расположились в президиуме, что немного нарушает этикет и несколько обесценивает работу нашей техкоманды. Я правильно вас понимаю, Светлана? Вам некомфортно быть за отдельным столом рядом с президиумом, вы почувствовали себя ответчиком, может быть, подотчетным политиком. В чем причина одностороннего изменения этикета? Вадим, это, конечно, очень странно, что вы мне задаете технический вопрос. Здесь в зале присутствуют такие же чельцы Координационного совета, как и вы, и мне приятно смотреть на людей перед собой. Это технические моменты, которые абсолютно не связаны с моим желанием или нежеланием и с тем, как я себя чувствую. Но вы не против были бы расположиться, так как это принято в Конгрессе США на подобных слушаниях? Или Спасибо, вы я уже хотели бы расположилась. Понятно. Хорошо. У вас засталося 30 секунд. В прынцыпе, уже Светлана Георгиевна адказала, таму калі пытанне па сутнасці, тады яшчэ одно пытанне ад вашай фракцыі, калі ласка. То есть, я правильно, Артем, вас понимаю, мы этот технический вопрос засчитали в наши вопросы, правильно? Ну, так. На мой взгляд, это не совсем корректно. Ну, продолжаем. Хорошо, вопрос первый. Скажите, Светлана Георгиевна, как все-таки правильно вас называть? Национальный лидер, лидер белорусской демократической оппозиции. Артем Шрайбман говорит, что вы де-факто политический активист. В Конгрессе США несколько дней назад я слышал, что вы президент-элект. Пожалуйста, если можно, уточните и научите нас, как правильно. Учить вас ничему я не буду, я не привязываюсь к титулам, регалиям и так далее. Как я обычно отвечаю, называйте так, насколько вам хватает смелости. Если вы лично считаете, что Светлана Тихановская президент-элект, пожалуйста, вы вправе так называть. Если вы считаете, что я руководитель демократических сил, символ, кто угодно. Мне самое главное знать, что, какую роль, какую работу я выполняю, находясь вот на этом месте. Спасибо. Уточняющий вопрос. Вы выиграли выборы 2020 года и представляете белорусский народ. Правильно ли я формулирую? Так, правильно. Вадим, теперь наступное пытание. Кого? Вадим, мы можем продолжать? Так, или ну все, так, наступное пытание. Вы как бы удокладнили, Светлана отказала. Хорошо. Светлана Георгиевна,
А сколько времени вы планируете представлять белорусский народ? Многие скажут, что вы продлили свои полномочия беспардонно, бесцеремонно и бессрочно. Я, например, уверен, что вы тоже думаете про это, и вам не очень комфортно от этой мысли. Вы наверняка ищете решение, как обеспечить прозрачную процедуру продления ваших полномочий. Вы сказали, что пока я нужна белорусам, я останусь. Что делает вас немножко похожими на практики режима. Если можно, сформулируйте, пожалуйста, ваше понимание или понимание офиса относительно вашей легитимности на нашем этапе. Вот на нынешнем этапе. Я считаю, что пока у нас не будет возможности новых, более легитимных способов организации новых выборов, я остаюсь на том месте, на котором остаюсь, и пока меня слушают белорусы, пока меня слышат наши зарубежные партнеры, доверяют, с нами работают, то я буду находиться там, где я нахожусь. Никаких процедур вы пока не планируете, это просто уточняющий вопрос. Если будет возможность организовать общенациональные выборы, президента-электа, лидера демократической оппозиции, главы Объединенного переходного кабинета, пожалуйста, я буду только за. Если не получится их организовать в 2035 году, вы... А какие у вас предложения, Вадим? Помогите мне, как Координационный совет, ответить на этот вопрос. Какие у вас предложения? Что можно сделать? Хорошо. У меня нет, знаете, вот короны, которую я сниму, отдам, либо там нагрудного знака отдам, и это будет передача легитимности. Дякую, Вадим. Я думаю, что уже удакладняючыя пытанні падышлі к концу, больш нават за 2 падчас 2 хвілін. І пераходзім, сістэмнае пытанне увязалі, і пераходзім да наступнай фракцыі. Гэта фракцыя «Моладзевы наступ». Так. Тут поменяйся, коли ласка, з мого місця. Добрый день, я Евген Кру, представник «Моладзевага наступа. Дякую вялікі, Светлана, што пагадзіліся на слуханні, што мы іх праводзім. Дякую вялікі за выступ. Пытанне наступнае. Першае. Як фарміруецца ваше бачанне стратэгіі, на якія дадзены вы абапіраецеся, як вы фармуеце вашы тэзы для выступу? Калі ласка, калі мажліва, пішыце працэс. Як рыхтуюцца тэзы для выступаў і... Як фармуецца ваше бачанне стратэгіі, як фармуюцца тэзы для выступаў, на якія дадзеныя вы абапіраецеся пры падрыхтоўцы? Слушайте, наша стратегія выпрацоўваецца не толькі офісам, яна выпрацоўваецца і Аб'яднаным пераходным кабінетам, і Коордынацыйнай радай, і таксама грамадскімі ініцыятывамі і арганізацыямі. І гэтая стратэгія выбудоўваецца на патрэбах і закліках беларусаў. І, канешне, мы разумеем, што наша стратэгія не можа быць такой, як у звычайнай краіне, бо у нас ёсць і абмежаванні, мы не знаходзімся на тэрыторыі краіны, але і наша стратэгія пабудоўваецца на нацыянальных інтарэсах Беларусі. Мы ўсе хочам бачыць Беларусь вольнай, незалежнай, каб беларусы адчувалі сябе ў бяспецы ў нашай краіне, каб мы маглі выбудоўваць добрыя адносіны з нашымі суседамі і ў эканамічным накірунку маглі працаваць, то бок все, што ў інтарэсах вольнага народа, вольнай нацыі, і на гэтай выснове будуецца наша стратэгія. Добра, так, дзякую. Я могу наступнае. Калі звязаныя пытанні ў працяг. Мы па колу, так? Так. А як гэта на практыке адбываецца? Праводзяцца шматлікія кансультацыі паміж прадстаўнікамі дэмакратычнага руху. Гэта і эксперты, гэта і грамадзянская супольнасць, гэта розныя ініцыятывы. Мы атрымліваем фідбэк і пажаданні беларусаў з унутры краіны. У нас ёсць пастаянная камунікацыя.
Гэта і так экспертаў назвала, гэта і прадстаўнікі кабінета па розных накірунках, і можа гэта калі-небудзь і такія асабістыя адчуванні розных людзей. То бок гэта не тое, што прыйшла Ціхановская, сказала, вось у нас такая стратэгія, мы каардынуемся з грамадствам па супольнаму бачанню Беларусі. Дякую. Дякую. І наступнае пытанне ад фракцыі «Наша справа». Добрый день, ці чуваць мяне? Так, чуваць. Александр Паршанков, «Наша справа». Святлана Георгиевна, дзякуй вялікі, што вы сёння з намі. Такое пытанне ад нашай фракцыі. Вось гэты першы блок прысвечаны у тым ліку і паразам. Ці можаце вы назваць вось калі за апошнія 5 гадоў вы лічыце, што вы дапускалі нейкія палітычныя памылкі, ці можаце вы назваць іх і сфармуляваць, што менавіта было памылкай і які вынік, якую рэфлексію з гэтага вы мелі? Дзякуй. Слухайте, я не назову нейкіх таких глобальных палітычных памылак, бо мы працавалі у вельмі абмежаванай прасторы, і ніхто ніколі не ведае, што будзе памылкай, што не, калі ты гэта не паспрабуеш. Якія б, можа, ініцыятывы я б называла памылкай, гэта план перамога, на які мы, канешне, ускладалі вельмі шмат чаканняў і які не апраўдаўся. Можа, гэта была ці палітычнай памылкай, ці увогуле нашай грамадскай, тое, што мы магчыма, не дапрацавалі з літоўскім грамадствам. Мы усе так думалі, што літоўцы ўсё ведаюць, літоўцы ўсё разумеюць, і тыя наратывы, якія прасоўваюць некаторыя парламентары і ўзмацняюцца прапагандысцкімі наратывамі, а яны ўвесь гэты час працавалі. І вось гэтыя літвінізмы, пагоні і стала такой прычынай, каб літоўцы у Літве пачалі так адносіцца да беларусаў крышку негатыўна. Мы, канешне, усе гэтыя часы спрабавалі гэта выраўняць, і мы праводзілі шматлікія і круглыя сталы, і кансультацыі, і публічна выступалі ў медыа, але ж не хапіла вось нашых рэсурсаў, каб змагацца з гэтай вялікай прапагандысцкай машынай. І, можа, трэцяя памылка, за якую не адказныя там палітычныя структуры, але ж тое, што у нашым грамадскім руху некаторыя дыскусіі становяцца публічным, прашу прабачэння, срачам. І гэта вельмі спрыяе на агульныя настроі, і больш увагі канцэнтруецца вакол там нейкіх дробных канфліктаў паміж арганізацыямі ці асобамі, і мы губляем фокус. І, канешне, я хацела б, каб мы не гублялі нашу мэту і канцэнтравалі нашу энергію не вакол спрэчак, а вакол працы. Дзякуй. Дзякуй, Александр. Калі пытанне звязанае з гэтым, то наступнае, ці перадаем слово наступнай фракцыі? Давайте передадим слово. Дякую. Наступная фракция, команда «Латушки», «Рух за свободу». День добрый. Юрий Губаревич, координатор фракции «Команда Латушки» и «Рух за свободу». Дякую великий, Светлана, что погодились пройти. Я думаю, что это початок вельми доброй традиции, такого открытого диалога, магчимости задать любые пытания. Передусім важне і актуальне для сьогоднішнього дня, для розуміння, куди ми рухаємося далі. Максимально вони будуть вострі, ну така специфіка публічної політики. Серед питань від нашої фракції, на жаль, нема таких важних, як питання перестановки столів і креслів у гэтым помешканні. Ми більш приземлені теми уздимаємо. І одна з таких тем близька для тих білорусів, хто потерпів від режиму, а не тільки білорусів, українців, інших людей, представників заміжних держав, які зараз сидять у турмах Білорусі. Це тема відказності режиму. Ми послідовно проводимо це питання на всіх пляцовках, де працює чальці нашої фракції і у самій координаційній раді. По нашей инициативе была принята резолюция
рашэння Координацыйнай рады, якое ўключае якраз такія пытанні адказнасці рэжыма, это афіцыйная пазіцыя Координацыйнай рады. Ну, пытанне тут кароткае, наколькі важная для вас гэта тэма, наколькі вы лічыце, што яе далей трэба прасоўваць, бо у палітыкуме існуюць розныя меркаванні, можа хтосьці хоча выступіць з тым, каб перагарнуць старонку. Я разумею, у вашым ужо выступе прагучаў адказ, таму гэта будзе, напэўна, кароткі адказ, ён важны проста для сінхранізацыі пазіцыі, разумення, куды мы далей рухаемся разам. А адразу тады скажу удакладняючае пытанне, ось сувязі з, ну, можна такое слово ўжыву, размарозкай адносінаў з афіцыйным Кіевам. Як вы бачыце важнасць гэтага накірунку у справе прыцягнення рэжыма Александра Лукашэнкі да адказнасці? Дзякуй вялікі. Вы ведаеце, што я лічу гэтую працу, вашу працу прынцыпова важнай, бо я ўпэўненая, што без адказнасці не будзе ні справядлівасці для ахвяр гэтага рэжыму і не будзе ўпэўненасці, што гэты гвалт і рэпрэсіі не паўторацца зноў у будучыні. І таму, канешне, дзякуем вялікі за каласальную працу і за тое, што нягледзячы, што шмат чаго адбываецца ў свеце і шмат у якіх краінах адбываюцца такія ж падзеі, мы змаглі прасунуць ідэю прыцягнення да адказнасці на ўзровень міжнароднага крымінальнага суда пры дапамозе Літвы. І, канешне, я вельмі удзячна Палычу, што ён вельмі моцна трымае гэтую пазіцыю. І мы заўжды адвакатуем, каб іншыя краіны далучыліся да гэтай справы. І другі накірунак — гэта прыцягненне адказнасці за вываз украінскіх дзяцей. Я, канешне, ўпэўненая, што ў гэтым павінна быць зацікаўлена і Украіна, бо гэта тычыцца іх нацыянальных інтарэсаў. І я спадзяюся, што вось гэты візіт, які мы рыхтуем, зможа нам дадаць вось такі дадатковы штуршок, каб ужо больш цеснай супрацы з украінскім бокам мы працягвалі гэтую працу. І я ўпэўненая, што калі Палыч будзе ў дэлегацыі ў Кіеў, то, канешне, ён больш зможа дэтальна растлумачыць украінцам, чаму гэта нам патрэбна тут у гэтым накірунку выступаць супольна. Дзякуй вялікі. І наступнае пытанне ад фракцыі «Еўрапейскі выбар». Вітаю, спадарня прэзідэнтка. У мяне наступнае пытанне. Мінула амаль 6 год, як вы ініцыявалі стварэнне Координацыйнай рады. Як па вашаму меркаванню, ці адпавядае сёння Координацыйная рада таму, што вы на яе ускладалі ў пачатку? І удакладняючае пытанне адразу. Вы шмат сустракаецеся з замежнымі палітыкамі. Як яны ставяцца да такой інстытуцыі нашай, як Координацыйная рада? Дзякуй. Ну, мы все памятаем, што Координацыйная рада была створана ў 2020 годзе як платформа для дыялогу і перамоваў з рэжымам. На гэтую прапанову рэжым адказаў гвалтам. І, канешне, Координацыйная рада, яна праходзіла нейкую трансфармацыю. Вы памятаеце, што першы склад гэта быў з дэлегатаў грамадзянскай супольнасці, потым мы правялі выбары. І я думаю, што з кожным годам, з кожнымі выбарамі роля Координацыйнай рады яна узмацняецца. І таму, канешне, я зноў хачу заклікаць беларусаў, якія хацелі б рэпрэзентаваць нейкую частку беларусаў, сваіх выбаршчыкаў у працу Координацыйнай рады. Я разумею, з якімі рызыкамі гэта звязана, і яшчэ раз хачу падкрэсліць, як я ўдзячна вам і на вас і крымінальныя справы, і пад ціскам вашыя родныя, але увогуле праца ў дэмакратычным руху гэта такое самагубства. Вы бярэце на сябе адказнасць, і для мяне роля Координацыйнай рады гэта сувязь паміж палітычнымі выканаўчымі, скажу так, структурамі і грамадствам. І таму я ўпэўненая, што роля Координацыйнай рады будзе расці і ў сувязі з магчымым круглым сталом, напрыклад, які мы прасоўваем. І я вельмі радая, што мы змаглі павысіць значимасць
значнасць Координацыйнай рады у міжнародных інстытуцыях. Я ўжо пералічала, дэлегаты Координацыйнай рады выступаюць у еўрапейскіх інстытуцыях, у парламенцкай асамблеі АБСЕ у будучыні і Еўранэсту. То бок наша задача інтэграваць інтарэсы беларусаў праз чальцо Координацыйнай рады у міжнародных інстытуцыях. Таму я адзінае, што я вось хацела бы больше ініцыятыўнасці ад Координацыйнай рады, бо тут мяне папракнулі, так што упершыню з вами сустракаюся, і за гэтыя 5 год ніколі не было такой ініцыятывы, каб сустрэцца пагаварыць. Калі я сустракаюся з фракцыямі асобна, гэта заўжды мая ініцыятыва, і бо Координацыйная рада для мяне гэта не проста пагаварыць, там дэбаты нейкія арганізаваць, але гэта і пра практычную працу. Дзякую, што вы удзельнічаеце ў абмеркаванні вострых пытанняў, абмеркаванні будучых рэформ, але вось хочацца больш ініцыятывы. Там, напрыклад, я чакала вельмі доўга нейкіх прапаноў па прадстаўнікам у аб'яднаны пераходны кабінет, не было ніводнай прапановы. Ну, то бок, я хачу больш шчыльнай супрацы, я вельмі буду удзячна, калі мы будзем часцей сустракацца, калі будзе агенда, павестка для такіх сустрэч. Таму з майго боку я толькі за ўзмацненне ўсіх дэмакратычных структур. І, канешне, вось гэта інстытуцыі, якія мы збудавалі, офіс АПК і Координацыйная рада, вельмі добра ўспрымаецца на міжнароднай арэне, бо, як ужо казала ў сваёй прамове, што аніводны дэмакратычны рух такіх структур моцных, устойлівых не мае. Дзякую. Наступнае кола пытанняў і фракцыя Блок Прокопьева Егорова. Наступное пытанне. Да, я так понимаю, моя очередь, да? Алло? Да. Да, спасибо. Светлана Георгиевна, поскольку вы президент-элект, лидер демократической Беларуси, и только что сказали, что представляете белорусский народ, вопрос у меня к вам следующий. Вы хотите забрать власть у Лукашенко? Я хочу, чтобы власть у Лукашенко забрал избранный президент на открытых и честных выборах. Вы знаете, я не буду это повторять, что у меня амбиции участвовать в новых президентских выборах у меня нет. Вы хотите привести к этим выборам, правильно? Да, это та задача и та цель, к которой мы стремимся с 2020 года. Организовать новые, честные, открытые выборы в Беларуси, где может участвовать каждый, и белорусы будут выбирать своего президента. Мне кажется, это тождественно. Привести к выборам — это и есть забрать власть у Лукашенко, разве нет? Ну, это просто ваша реплика, как бы вы имеете право, поэтому спасибо за вопрос. И следующий вопрос — это молодевый наступ, коли ласка. Добрый день, меня слышно? Да, да. Да, спасибо большое, Светлана Георгиевна. Очень жаль, что я не могу присутствовать лично. Александр Автушко-Сикорский, фракция «Молодевый наступ». Если мы правильно понимаем, у офиса Светланы Тихановской есть некая программа деятельности, исходя из которой вы действуете, в том числе взаимодействие с международными партнерами, с демократическими силами, с белорусским обществом. Исходя из этого, как, по-вашему, выглядит базовый сценарий смены политического режима в Беларуси? Как будет выглядеть последовательность действий? Вот сейчас мы делаем вот это, за этим последует вот это, вот это, вот это, и в результате этого режим сменится. И как долго нам этого еще ждать, по вашим оценкам? Спасибо большое. Так, ну, во-первых, ждать не надо.
На это надо работать, для этого надо усиливать субъектность белорусов как нации, субъектность белорусских демократических структур как альтернативу Лукашенко. Я вам сейчас не могу выдать план 1, 2, 3, что зачем должно следовать, чтобы сменить власть в Беларуси, потому что Беларусь стала заложником более таких широких геополитических событий. Да, и у нас нет определенного сценария, когда случится то-то, если мы сделаем то-то. Могут быть разные ситуации, много зависит и от исхода войны в Украине, и от возможной эскалации России по отношению, например, к зарубежным партнерам. Наша задача — это вот то пресловутое окно возможностей, о котором мы говорим, да, это не какое-то одномоментное событие, да, к этому будет приводить ряд событий. И наша задача к этому моменту быть сильными, иметь поддержку белорусов, иметь поддержку наших партнеров в Евросоюзе, в США и других странах, которые понимают нашу ценность, которые понимают ценность независимой Беларуси и готовы вкладываться в эту Беларусь. Как мы хотели бы, чтобы ситуация развивалась? Мы продвигаем идею круглого стола. Это такой национальный диалог. Понятно, что Лукашенко там не будет, потому что он отдан России, и навряд ли он хотел бы видеть белорусов за этим круглым столом. Я уже говорила в своей речи, что его видение — это круглый стол с западным миром, минуя белорусов. Наша задача, чтобы этот национальный диалог, круглый стол, он происходил именно с участием белорусов. Поэтому через переговоры на разных уровнях, через консультации, чтобы мы постепенно пришли к остановке репрессий, к возможности возвращения белорусов домой, для запуска механизмов привлечения к ответственности и к новым честным выборам. То есть нет такого, все, я помню, еще с 2020 года требовали: дайте план, но не может быть такого плана. Может быть стратегия, но четкой там, не знаю, росписи, как это будет, конечно, нет. У нас на случай эскалации каких-то таких серьезных, резких изменений в Беларуси разработан план действий в Объединенном переходном кабинете. Он не публичный, вот, но там для работы Объединенного переходного кабинета есть четкая инструкция. Александр, если связанное питание, то... Да, связанный вопрос есть, поскольку была упомянута геополитическая ситуация, здесь все понятно. Вопрос по позиции офиса. Вы очень часто говорите по поводу о том, что Беларуси необходима евроинтеграция и интеграция в европейскую семью народов, вступление в НАТО, что звучит очень хорошо, и мы это скорее поддерживаем. Однако, если мы говорим о том, чего хочет белорусский народ, по опросам, даже если брать во внимание поправку на фактор страха, белорусы не хотели бы вступать в НАТО и хотели бы либо скорее быть не в каком-либо вне блоков, либо в союзе с Россией. Исходя из этого, как вы планируете артикулировать, адвокатировать вашу позицию и почему вы вообще за это выступаете, с учетом того, что это не совсем то, чего хочет белорусский народ? Александр, я отложу ответ на этот вопрос, пока вы мне не предоставите доказательства, где я говорила, что я хочу, чтобы Беларусь была в НАТО. Спасибо. Спасибо. Наступное питание, фракция «Наша справа». Дякую. Світлана, хочу вернуться до питання про літвінізм. Мене цікавить менавіта ваше меркаванне, як ви лічыце, ці з'яўляецца літвінізм праблемай, палітычнай праблемай, і беларусы на палітычным узроўні, на вашым узроўні павінны рэагаваць на гэтую праблему, вырашаць гэта і спрабаваць змагацца з тым, што пэўная частка беларускага грамадства наўпрост адмаўляе літоўцам у іх гісторыі, кажа іншыя розныя рэчы, не хочу зацягваць час. Вось цікавіць ваше меркаванне, ці з'яўляецца літвінізм, на ваш погляд, сур'ёзнай праблемай беларусаў?
Дзякуй. Літвінізм абсалютна не з'яўляецца сур'ёзнай праблемай, бо такога меркавання ў беларусаў няма. Можа, там на пальцах адной рукі можна пералічыць людзей, якія могуць разважаць на гэтую тэму, гісторыкі. Але ж я хацела, каб тэма літвінізма была пакінута менавіта гісторыкам. Яна не павінна становіцца палітычнай праблемай і выкарыстоўвацца пэўнымі палітыкамі, каб супрацьпаставіць беларусаў і літоўцаў. Таму у нас наша задача, каб у нас былі добрыя адносіны з Літвой, да краіны, якая паслядоўна вельмі прынцыпова адстойвае пазіцыі дэмакратычнай Беларусі. І, канешне, гэтыя ўсе заходы пра і літвінізм, і пагоню, і ўсе гэтыя гістарычныя факты, гэта дзеля таго, каб аслабіць беларусаў. І, канешне, тут пэўную ролю мае і беларуская прапаганда, калі ўзмацняе гэтыя наратывы. Бок вы лічыце, што дастаткова робіцца ў вырашэнні гэтага пытання? Заўжды можна ўсё паляпшаць. Можна хоць 1000 дыскусій арганізаваць на тэму літвінізма і туды запрашаць розных экспертаў і беларусаў, але калі ёсць мэта пасварыць беларусаў і літоўцаў, то на адносіны, то бок, што яшчэ можна прад'явіць беларусам, за чаго літоўцы могуць нейкі негатыўныя моманты мець па аднашэнню к нам. Вось гэта адна тэма, яны раскручваюць, каб штучна сутыкнуць лбамі. Калі ласка, калі вы лічыце, што можна яшчэ нешта зрабіць па гэтай тэме, там нейкія дыскусіі, выходзіць больш у паблік, напрыклад, як эксперт, то гэта не будзе дрэнна, канешне. Ад фракцыі каманды «Латушкі» і «Рух за свабоду». І тут... Так, дзякуй. Гучу наступнае пытанне таксама, Юрый Губаревич. Тэма важная, можа быць трошкі спекулятыўная таксама у публічнай палітыцы. Гэта тэма мабільнасці беларусаў. Так як наша фракцыя з'яўляецца паслядоўнай прыхільніцай узмацнення ціску на рэжым Лукашэнкі, часам нам, можа быць, больш шырока дэмакратычным сілам, якія стаяць на той жа пазіцыях, прыпісваюць і наступствы, якія існуюць для беларускага грамадства у выглядзе абмежавання перамяшчэння праз мяжу, праблем з выдачай візаў і немагчымасць выехаць. З іншага боку, мы з'яўляемся паслядоўнымі прыхільнікамі таго, каб мабільнасць для беларусаў захавалася, каб адчынялася больш пунктаў пропуску, каб выдавалася больш візаў. І менавіта па ініцыятыве нашай фракцыі была прынята адпаведная рэзалюцыя Координаційнай рады. Ось якое ваше стаўленне да гэтага пытання, якой пазіцыі вы прытрымліваецеся як кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета? Слухайте, канешне, тут мабільнасць беларусаў гэта тое, што дае нам магчымасць перш за ўсё адчуць еднасць паміж беларусамі, не раздзяляць на тых, хто выехаў, на тых, хто застаўся. І ввогуле мабільнасць беларусаў гэта ў нашым выпадку не пра камфорт, а пра магчымасць гэтыя сувязі захаваць. І даць магчымасць беларусам пабачыць, як працуе дэмакратыя, што такое свабода, каб маглі вучыцца ў замежных навчальных установах, там доступ да, можа, больш якаснай медыцыны, сустрэчы з роднымі. Канешне, на кожнай нашай сустрэчы мы прасоўваем гэтую тэматыку, асабліва у Літве, Польшчы і Латвіі. То бок я выступаю за тое, каб было больш магчымасцяў беларусам свабодна выязджаць, каб выдаваліся візы на хутчэй і на больш вялікія тэрміны. Я разумею, што абмежаванне з прычын нацыянальнай бяспекі розных краін, але ж, канешне, мы адвакатуем за інтарэсы беларусаў перш за ўсё. Мы павінны памятаць, што больш візаў не выдаецца не з-за таго, што нашы замежныя партнёры гэтага не хочуць, а з-за таго, што многія консульствы ў Беларусі пазбаўлены
консулаў, так і там ну, просто фізічна немагчыма выдаваць больш візаў. А што значыць, што колькасць выдадзеных беларусаў візаў захоўваецца на ўзроўні 24-25 году, патрэбы можа больш выраслі, там больш цяжкасці ў Беларусі з набываннем гэтых віз. Вось, і, канешне, мы не спыняемся адвакатаваць за гэтыя вопросы. Усе абмежаванні з беларусаў павінны быць увогуле знятыя, калі гэта не ўзмацняе рэжым. Дзякуй вялікі. І наступнае пытанне, еўрапейскі выбар. Ну, коль уже закранули пытанне міжнародкі, то у нас ёсць пытанне ад беларусаў з ЗША. Члены нашай фракцыі Марыя Ефімова сабрала іх. У сувязі з новай міграцыйнай палітыкай ЗША узрастае пагроза дэпартацыі грамадзян Беларусі на радзіму. Ужо вядомыя выпадкі з разглядам міграцыйных кейсаў беларусаў. І як вынік дэпартацыя. Зараз апелююць рашэнне. А таксама адмоваў на наданне палітычнага прытулку з наступнай дэпартацыі ў Беларусь. Адным з магчымых выхадаў у падобных сітуацыях магла б стаць дэпартацыя ў трэцюю краіну, бяспечную для асоб, якія не могуць вяртацца ў Беларусь. У сувязі з гэтым узнікаюць наступныя пытанні. Ці вядзе знаходзіцца ў ЗША і знаходзіцца пад пагрозай дэпартацыі ў Беларусь? І ці разглядаецца магчымасць прасоўвання гэтага пытання на міжнародным узроўні, у тым ліку магчымасць дэпартацыі беларусаў з ЗША ў трэцюю краіну? Дзякуй. Так, мы ж усе разумеем, што гэта ўнутраная палітыка ЗША, яна накіраваная не перш за ўсё супраць беларусаў, а супраць нелегальных эмігрантаў, але, канешне, мы таксама папалі праз гэтую агульную агульнае паляванне, можна сказаць, на мігрантаў. І, канешне, мы займаемся кейсамі беларусаў у ЗША. Я хочу падзякаваць ініцыятыве Buy Action, перш за ўсё, якая займаецца беларусамі ў ЗША. Офіс уступае ў справы па крытычных сітуацыях. Мы ўжо, так сказаць, умешаліся ў 15 кейсаў па гэтым пытанні, і наш Левон Мароз у пытаннях офіса, ён працуе, дапамагае ў крытычных выпадках, і мы ставім гэтае пытанне і перад нашымі амерыканскімі партнёрамі, але, канешне, няма такого спадзявання, што менавіта для беларусаў будуць нейкія выключэнні, хаця над гэтым трэба працаваць. І пакуль не было кейсаў дэпартацыі, але ўжо звярталіся на асабістых размовах да мяне людзі, што рабіць, калі паўстае пытанне дэпартацыі. І, канешне, тут трэба размаўляць з нашымі бліжэйшымі партнёрамі, перш за ўсё Польша, Літвой, можа, іншымі краінамі, канешне, што рабіць у гэтых выпадках, каб людзей, калі ёсць такая пагроза, не вывазілі ў Беларусь на просткі, а мелі людзі магчымасць застацца ў бяспечных краінах. Пакуль яшчэ, кажу, такога кейса не было, калі паўстане, то я думаю, што, канешне, ў бядзе людзей мы не пакінем. Хачу азначыць, што перш за ўсё мы працуем з палітычнымі кейсамі, бо пад дэпартацыю могуць папасці і проста людзі, якія не звязаныя з палітычным пераследам. Дзякуй вялікі. І наступнае пытанне, блок Прокоп'ева Егорова. Вадзім, калі ласка. Да, благодарю. Смотрите, я из предыдущего вашего ответа делаю вывод, что вы все-таки хотите забрать власть у Лукашенко, потому что иначе невозможно просто организовать свободные выборы. Но вот я, если правильно вас слушал предыдущие ваши ответы, у меня возникло ощущение, что ваша стратегия все-таки давление. Да? Марина Золотова, цитирую, говорит: у меня сложилось ощущение, что стратегия Светланы Тихановской – усиление санкций в отношении Беларуси. Вот вы обращаетесь к Европе, например, на недавнем форуме в Давос. Нам нужен новый подход с диктаторами, умиротворение не работает, полумеры не работают. Вот то, что работает, это решительность,
и обязательно нужно привлечь диктаторов к ответу. Вот ваш комментарий после посещения офиса министра иностранных дел Германии. Давление на Лукашенко будет продолжено, уверили меня в Германии. Когда вы говорите про вот это давление на режим, вот что вы имеете в виду? Какие виды и формы? Спасибо, Вадим, вы правильно себя потом поправили, потому что я никогда не адвокатирую за давление на Беларусь, я всегда адвокатирую за давление на режим. Это точечные, целенаправленные санкции против семьи Лукашенко, представителей его режима, тех судей, которые дают невероятные сроки нашим белорусам, всем тем заводам, организациям, которые помогают режиму в российской агрессии против Украины. То есть всем тем людям, которые были как-то задействованы в репрессиях белорусского общества и виноваты в этом политическом и гуманитарном кризисе в Беларуси. Я всегда уравновешиваю призывы ужесточать санкции против режима большими возможностями для белорусов. Это мобильность, это визы, это возможности для получения образования и так далее. То есть наказываем режим, но не белорусов. Инструменты — это санкции, это политика непризнания и это политическая изоляция, дипломатическая изоляция режима. Все верно. Вадим, если связанное питание, то у нас следующий вопрос. Связанное, да. Позвольте, Светлана Георгиевна, но санкции вводились при просьбе, а в результате действий самого Лукашенко. Сейчас санкции не снимаются тоже потому, что ЕС это не надо, а не потому, что об этом просит Светлана Тихановская. Если завтра понадобится, их снимут, если это будет требовать интересы безопасности. То есть ваша связь с санкциями как главным вашим элементом давления мне не совсем понятно. Ну, вы знаете, вы очень сильно персонализируете, как будто, знаете, Тихановская пошла, попросила и ввели санкции. Это была систематическая работа наших институций, наших представителей, организаций, правозащитников даже, которые понимают, что в Беларуси правовой дефолт и что нужно режиму понести за это ответственность. И поверьте мне, что если бы не наша постоянная работа с нашими международными партнерами, санкции давно могли бы снять. Да? Возможно, где-то превысил бизнес-интересы и закрыли бы глаза на преступления режима. Понятно, что санкции последние, Европа не вводятся за войну, но вспомните, когда была посадка самолета. Да, если бы не наше адвокатирование, возможно, и санкции не ввели бы. То есть не надо преуменьшать значимость белорусских демократических сил в вопросу по политике, по формированию политики Евросоюза по отношению и Америки, и Великобритании по отношению к режиму Лукашенко. У меня такое ощущение, что вы пытаетесь, значит, вы ничего не знаете, вы ничего не значите, вы ничего не решаете. Это же не... Вы сейчас, когда это говорите, вы не ко мне обращаетесь, вы обращаетесь ко всем белорусам, которые работают над этой тематикой. А вот американские санкции против Белавия, и вот уточняющий вопрос, простите. С вами советовались, когда их снимали? Когда снимали, советовались ли с нами? Мы были в курсе, что такие шаги будут предприняты, да. Почему вы не опубличили это? Почему вы не Потому что сказали свое мнение, отношение к этому? некоторые переговоры и договоренности имеют конфиденциальный характер. Спасибо. И следующий вопрос от фракции «Молодевый наступ». Спасибо большое. Светлана Георгиевна, хотелось бы уточнить по поводу процесса формирования публичной коммуникации вас и с обществом, и с международными партнерами. Когда этот процесс происходит, то есть как-то формируется стратегия коммуникации, какую долю занимает непосредственно ваша работа, какая доля занимается вашими советниками? То есть проводится ли вами конкретно какой-то
анализ ситуации, как часто вы со своими советниками не согласны, как часто вы с ними спорите. И, может быть, вы можете привести какой-нибудь конкретный пример, когда первичной и более весомой была ваша позиция, нежели позиция ваших советников в этом. Спасибо. Интересный вопрос, да, это как мы работаем внутри, вы про офис спрашиваете, потому что мы должны понимать, что офис и, например, координационный и объединенный переходный кабинет сконструированы немножко по-разному, потому что, да, у офиса есть советники, которые собирают информацию, как общество реагирует на какие-то события, да, какие настроения в демократическом движении, и на основании этого мы собираемся и обсуждаем какие-то конкретные тезисы. Что сейчас лучше для Беларуси? Какие сейчас актуальные вопросы мы можем продвигать среди международных партнеров? В Объединенном переходном кабинете люди работают по направлениям, и когда нужны какие-то тезисы там, по экономике, естественно, пойду к Алисе Режиченко, потому что она специалист в этой области. Если это вопрос по привлечению к ответственности, мы всегда обращаемся к Павлу Павловичу как к специалисту и берем тезисы и нарративы, их наработки в этом представительстве и так далее. По культуре, если нужны какие-то публичная дипломатия, в каком-то визите мы всегда обращаемся, чтобы понять, где, что мы как-то можем организовать. То есть такая общая работа, здесь нет такого «я сказала, так и будет». Если есть какие-то моменты, сейчас вам конкретный момент не вспомню, но с чем я там принципиально не согласна, то, конечно, мы обсуждаем, почему принципиально не согласна, что можно исправить, как можно выровнять. Но мы работаем в команде, и, в принципе, команда... у нас уже сложились такие профессиональные отношения, что все знают, Светлане это подойдет, не подойдет, Светлана это одобрит или не одобрит. И поэтому нет такого, что мне пришли, навязали мнение, и я пошла, сказала то, что где-то чью-то волю выполнила все равно, и я участвую в дискуссиях. Бывает так, и что я не права, если приводят достаточно аргументов, что нужно так и так, вот так люди считают, там такие эксперты такое мнение высказали, и, конечно, мы все идем друг другу навстречу. Александр, если связанное питание, то да, второй вопрос. Да, связанный вопрос, то есть, это же буквально уже говорит о подгонке стратегии не под эффективность, а непосредственно под желаемое. И здесь, возможно, выдавать желаемое за действительное, потому что вы только что сказали, что к вам идут с тем, что Светлана одобрит. То есть это не звучит, как будто это непосредственная выработка позиций, которая вырабатывается в интересах общества, а не для того, чтобы удовлетворить чью-то вашу или позицию, может быть, ваших советников. Слушайте, если ко мне придут с предложением, давайте мы, значит, остановимся поддерживать Украину, да, а направимся в лапы России. Конечно, я скажу, что нет. Вот это моя принципиальная позиция. Но у людей, которые и в Объединенном переходном кабинете, мы же объединены одной стратегией, одним видением новой, независимой, свободной Беларуси. Тогда переходим к наступной фракции. Фракция «Наша справа». Питання, коли ласка. Да, добрый день. Не чуваць? Можно? Так, чуваць. Виталий Ромашевский, фракция «Наша справа». Шановная Светлана, вось вы выступаете ад імя ўсіх беларусаў. Вось сёння вы нават сказали, что вы выступаете ад імя беларускага народа. Представляете ўсіх беларусаў на міжнародных сустрэчах у тым ліку. І таксама шмат казалі про тое, што у гэтай сістэме дэмакратычных сілаў ёсць, в адрозненне ад вертикали Лукашенко, ёсць вот сістэма, которая альтэрнатыўная, которая адлюстроўвае дэмакратыю. Ці лічыце вы, што ў дэмакратыі важна не толькі меркаванне большасці, але таксама і ёсць абавязак улічваць права значнай меншасці, быць пачутым. Хотелось бы ад вас пачуць дакладны адказ, так ці не. Вось калі так, скажыце, калі ласка, што вы гатовы зрабіць, каб была пачута тая
значная колькасць сябраў Координацыйнай рады. Я думаю, што па складу гэта не менш за 30%, і па складу фракцыі пазіцыі гэта можа быць нават палова, которая мае супрацьлеглую пазіцыю адрозненне ад вашай, напрыклад, на татальную синхронізацыю санкцый у дачыненні да Беларусі і России. Альбо калі вы блокуеце там перамовы, переговорны працэс еўрапейскага звяза з Беларусю, што дэ-факта так, ну, адрозная пазіцыя ад вашага офіса ёсць у значнай часткі Координацыйнай рады. Ось у нас у папярэднім складзе Координацыйнай рады была такая традыцыя, да, што спікер прадстаўляў, калі ездзіў на міжнародныя сустрэчы, ён прадстаўляў не толькі пазіцыю большасці, але казаў, што ёсць асобная пазіцыя, там 20-30% Координацыйнай рады думаюць інакш. На сёння па факце, пасля таго, як ваш намеснік прыйшоў у Координацыйную раду, і это яшчэ будзе удакладняючае пытанне на гэты конт, у нас па сутнасці пазіцыя большасці, яна дамінуючая, пазіцыя меншасці нідзе не гучыць. Калі мы ўлічым, што ў Координацыйную раду галасавалі за Координацыйную раду 6600, по-моему, чалавек, то па сутнасці вы на сённяшні дзень прадстаўляеце 4000 беларусаў, калі там нават некаторыя ваши месседжы узгадняюцца з Координацыйнай рады. Ці збіраецеся вы штосьці мяняць у гэтым плане? Все? Так, ну перш за ўсё, давайте я азначу, што я не блокую перамовы з наших партнёраў з рэжымам. Я просто адвакатую за тое, каб гэтыя перамовы былі на пэўных умовах. Вось і ўсё, ўсё адрозненне ў пазіцыях. А не тое, што давайте здымем санкцыі. Можа быць, Лукашенко праявіць міласэрдзе і спыніць рэпрэсіі і вызваліць людзей. Гэта так не спрацуе. І таму я вас прашу не маніпуляваць маімі словамі і маімі тэзісамі. Другое, канешне, голас кожнага павінен быць пачуты, але дзеля гэтага і ёсць структуры, дзеля гэтага ёсць Координацыйная рада, дзе вы можете дыскутыраваць, дзе вы можете вось ваши прапановы, якія вы кажаце, што яны супрацьлеглыя там большасці, якая ёсць у Координацыйнай рады, так гэта ваша праца, і вы такі досыць доўгатэрміновы, я не ведаю, так, палітык, да, які можа запэўніць, перапэўніць іншых чальцоў Координацыйнай рады у вашых тэзісах ці вашых наратывах. То бок дзеля чаго будаваліся інстытуцыі, каб быў дэмакратычны спосаб пачуць кожнага, але ваша задача прыйсці к нейкаму кансэнсусу. Светлана, ну пытанне было да вас, прабачце, ці гатовы, якім чынам вы гатовы улічваць пазіцыю значнай колькасці беларусаў, беларускіх палітычных сіл, которая адрозніваецца ад пазіцыі вашага офіса? Бо, як вы самі толькі што сказалі, што вы прадстаўляеце всіх беларусаў, а нашага голаса не чуваць. Праз рэзалюцыі Координацыйнай рады. Калі ёсць, Віталь, наступнае пытанне, калі ёсць наступнае пытанне звязанае... Сабры, у меня ёсць наступнае пытанне, звязанае з гэтым, удакладненне ўсё ж такі рэзалюцыі Координацыйнай рады прымаюцца большасцю. Зноў-такі меншасць праігрывае там, значыць, в прынцыпе, вы не бачыце ніякіх механізмаў персанальна, каб агучваць голас адрознае ад вашага меншасці ў Координацыйнай рады ці ў дэмакратычных сіл. Правільна я зразумею? Давайте вы ў Координацыйнай радзе знойдзеце механізмы, як можна данесці голас меншасці да аб'яднанага пераходнага кабінета. Ну я не павінна гэтым займацца, шукаць механізмы. Я вас чую. У нас можна з вашай фракцыі, ці вось як вы называеце сябе меншасцю, можна правесці кансультацыі з офісам, ці нейкія асобныя кансультацыі з аб'яднаным пераходным кабінетам, выказаць сваю пазіцыю. Але адстойваць сваю пазіцыю трэба ў межах той структуры, якая ўжо збудаваная. Ну гэта тое ж самае, як... Дзякую. Дзякую. І наступнае... У сувязі з гэтым... Все, Віталій, все, наступны кола, потым па чарзе ідзём. Наступнае пытанне, каманда Латушкі, Рух за свабоду. Да, дзякую вялікі. Вернуся да той тэмы, якая у папярэднім раўндзе некалькі разоў згадвалася, это пытанне санкцый. Ізноў-такі вельмі важна для беларускага грамадства, ну і для нас, Координацыйнай рады, пачуць дакладную пазіцыю па такіх ключавых падыходах, што дыскутуецца ў соцыуме апошнім часам.
палітыкамі. Адносна пазіцыі Злучаных Штатаў, это першая частка. Наколькі вы лічыце эфектыўны такі падыход, які прадэманстравала адміністрацыя Дональда Трампа, гэта адкрыццё камунікацыі з Александром Лукашенко, гэта зняццё частковыя санкцыі, ну і то, што магчыма прывяло да гэтага, ну не толькі камунікацыя, можа санкцыі, можа і все разам, вызвалення палітвязняў. Ці гэта слушны падыход? Ну, коротка тут буду запытваць, ці памылковы, альбо, можа быць, штосьці трэба ў гэтым падыходзе ўдасканальваць, ваша пазіцыя. І другая частка, уже каб не рабіць вот это пытанне в працяг і доўгі дыалог, еўрапейскі падыход. І зноў-такі, той сённяшні ўзровень санкцыйнага ціску дастатковы, ці, можа быць, яго варта было б узмацніць, это дало бы нейкі дадатковыя эфекты, ці ось пазіцыя, якая таксама дыскутуецца ў мас-медыа, што, можа быць, варта еўрапейцам пайсці следам за амерыканцамі, і гэта дасць нейкія сур'ёзныя эфекты. Вот, калі ласка, ваша пазіцыя па гэтых пытаннях. Конечно, я лічу, што гуманітарная камунікацыя можа быць апраўдана ў тым выпадку, калі яна мае вынікі. І тут мы бачым, што роля прэзідэнта Трампа яна адыграна, і мы разумеем, што для Лукашэнкі Трамп мае больш велізарнае значэнне, чым для Трампа Лукашенко. Увогуле, яшчэ раз тут хочу падкрэсліць, што гэтая камунікацыя і вызваленне яны не адбыліся, таму што вось проста так чагосьці прэзідэнт Трамп вырашыў, давайце-ка вызвалім людзей з турма ў Беларусі. Гэта был вынік 5гадовай працы дэмакратычных сіл. Калі я кажу дэмакратычная сіла, маю на увазе не толькі офіс АПК і Канстытуцыйную раду, але таксама нашых праваабаронцаў, нашы экспертныя арганізацыі, якія метадычна, сістэмна працавалі з кангрэсам у ЗША, з іх экспертнымі коламі, каб увогуле беларускае пытанне было на парадку дня у амерыканцаў. Вы ведаеце, што іх шмат праблем у свеце, ўсё ў свеце трэба павырашаць. І тое, што зацікавіў прэзідэнта Трампа кейс Беларусі, гэта вынік нашай супольнай працы. Давайте пра гэта не забываць. І конечно, мы вельмі ўдзячныя за тое, што кейс прыцягваецца, што не згублена цікавасць з таго боку, і тое, што вызваленне магчымае. Мы разумеем, што Лукашенко вызваляе людзей толькі за канкрэтную цану плату, так? І амерыканцы плацяць гэту цэну. Многія думаюць, што яна завышаная, што можна было б меншымі санкцыямі вызваліць больш людзей, але вось у іх такая паступовая палітыка вось такіх вось крокаў. Добра, вельмі важна, што амерыканскія нашы партнёры не робяць нічога там падкавёрна. Мы ведаем пра ўсе перамовы, якія адбываюцца. Мы ведаем пра дамоўленасці, мы ведаем пра магчымую цану, якую патрэбна будзе заплаціць. То бок амерыканцы, як размаўляюць і з bad guys, але і размаўляюць і каардынуюцца з дэмакратычнымі сіламі. І я лічу, што гэта вельмі важна. І, канешне, я спадзяюся, што высілкамі амерыканцаў не толькі ўсе палізняволеныя будуць вызвалены, але і спыняцца рэпрэсіі. Бо мы ўсе разумеем, што замест 5 сажаюць 10 новых, і мы гэта пытанне, канечне, ставім перад амерыканскімі партнёрамі. Яны ведаюць праблему, яны ведаюць праблему беларусаў, якіх вымушана выціснулі з Беларусі, праблемы з легалізацыяй, і тое, што іх сем'і застаюцца ў Беларусі, немагчыма выехаць. То бок там шмат праблемаў, і амерыканскія партнёры пра гэта ведаюць, і яны на гэтых перамовах кажуць. Тое, што гэта не выконваецца, і кажа пра тое, што Лукашенко не мяняе сваю палітыку, што ён не стаў такім гуманным і клапоціцца пра людзей. Для яго гэта беларускія закладнікі, гэта проста тавары, які ён спрабуе прадаць даражэй. І, на жаль, гэтага, прабачце, тавару ў Беларусі мільёны. І калі яму спатрэбіцца яшчэ 1000 пасадзіць, ён гэта зробіць. І менавіта таму
Вось гэтая формула, амерыканскія санкцыі за палізняволеных, еўрапейскія санкцыі за вызваленне краіны, гэта зараз асноўна такой чырвонай ніткай. Бо калі, як ужо казала ў сваёй прамове, калі еўрапейцы таксама зараз здадуць, скажем так, свае карты ў выглядзе моцных санкцыяў проста ні за што, спадзяваючыся на міласць Лукашэнкі, то гэтага не адбудзецца. Бо Лукашэнку не патрэбна ад Еўропы там нейкія перамовы ці добрыя адносіны. Яму патрэбна капітуляцыя. Ён таксама хоча, каб мы прыпаўзлі на каленях, так і Еўропа таксама там выпрошвала нейкія там адносіны. Мы бачым, што колькі Польша зрабіла гэтых крокаў да Беларусі, адчыніла межы, да, там пачала нейкія там нават перамовы. Што адбылося? Нічога не адбылося. То бок Лукашенко зноў падмануў. Каб Лукашенко, не ведаю, паказаў бы сваю магчымасць дамаўляцца, спыніліся б гэтыя шары. Там выпусцілі б літоўскія грузавікі з Беларусі. Не робіцца гэтага. Я не бачу ніводнай прычыны, чаму еўрапейцам патрэбна капітуляваць. Пакуль рэжым Лукашэнкі з'яўляецца суагрэсарам у гэтай вайне, дапамагае Расіі забіваць украінцаў. То бок я ведаю, што ў нас свае інтарэсы, у нас палізняволеныя, з якіх душа баліць, у нас няма ніякіх правоў людзей у Беларусі, аж еўрапейцы таксама заходзяць з сваіх нацыянальных інтарэсаў, і ім трэба бяспека, яны разумеюць, што пакуль там Лукашенко, бяспекі для іх краін не будзе, яны і санкцыі, гэта санкцыйны ціск таксама будуць выкарыстоўваць у мэтах сваіх краін. І калі мы размаўляем з нашымі еўрапейскімі партнёрамі, мы кажам, слухайце, мы ж не тое, што там не размаўляйце з рэжымам. Ёсць пляцоўкі, якія даступныя для прадстаўнікоў рэжыму. Размаўляйце там. Але не трэба там тэлефанаваць ці пасылаць, каб Сікорскі паехаў, напрыклад, бо гэта тое, чаго хоча Лукашенко, каб перад ім прагнуліся. А еўрапейскія краіны моцныя, чаму яны павінны гэта рабіць. Дзеля вызвалення людзей пэўныя крокі можна зрабіць, канешне, але калі будзе гарантыя, што гэтыя крокі будуць зроблены. Немагчыма ў пустату выдаць усе карты, а Лукашенко не. Прабачце, давайте, а мне яшчэ гэта патрэбна, і гэта патрэбна. А не, я яшчэ 1000 возьму, у вас ёсць што-небудзь, ёсць яшчэ там, якія прывілеі для мяне. Не працуе так у палітыцы. Давайте не будзем наіўнымі. Таму яшчэ раз паўтару, амерыканскі трэк за вызваленне людзей працягваем. Вось Дзеніс Кучынскі быў у Вашынгтоне, мы камунікуем з Крысам Смітам на пастаяннай аснове, гэта працягваецца. Еўрапейская изоляцыя, палітыка непрызнання, хай яна будзе на месцы, бо у нас мэты нашмат вялікія і шырокія. Дзякуй. Дзякуй вялікі. І наступнае пытанне ад фракцыі «Еўрапейскі выбар», і на гэтым першы раунд пытанняў будзе скончаны і будзе аб'яўлены перапынак. Дзякуй. Спадарня прэзідэнтка, у 2024 годзе Міжнародная камісія Координацыйнай рады пад кіраўніцтвам Александры Мамаевай рыхтавала дакумент для вашага офіса і для аб'яднанага пераходнага кабінета пад назвай «Кароткатэрміновыя прыярытэтныя задачы знешнепалітычнай дзейнасці дэмакратычных сіл Беларусі», у якім мы разам з Александром Клачко пры падтрымцы прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы Ольгі Зазулінскай унеслі наступны пункт. Пункт 2.4. Абарона правоў былых добраахвотнікаў і ветэранаў, прыцягненне ўвагі на міжнародным узроўні для пытання адвакацыі правоў былых добраахвотнікаў, ветэранаў і іх сем'яў як да мэтавай прыярытэтнай групы. І само пытанне, як часта вы агучваеце гэтыя пункты дакумента пры міжнародных сустрэчах і як увогуле міжнародныя партнеры ставяцца да такой пастаноўкі пытання, бо мы разумеем, што тэма ВРО беларускіх, она амаль табуіравана сярод міжнародных партнераў, яны не вельмі актыўна размаўляюць на гэтую тэму. Дзякуй.
Ну, перш за ўсё, канешне, мы ставім пытанне Украіны, украінскай барацьбы супраць расійскай агрэсіі, і ўсе разумеюць кантэкст, што без вольнай Украіны не будзе вольнай Беларусі, і таму тое, што гэта адна з прыярытэтных задач для нас, гэта зразумела. Мы заўжды падкрэсліваем, што у украінскай арміі ваююць і беларускія ваенныя, яны захішаюць не толькі Украіну, але і Беларусь, і гэтым пытаннем трэба займацца, бо абмежаваныя ў правах, ёсць легалізацыйнае пытанне. Але я хочу азначыць, што той факт, што нашы добраахвотнікі зараз на перадавой і дапамагаюць украінцам у гэтай барацьбе, гэта дало нам вельмі высокае маральнае преимущество, перавагу, калі пачалася вайна, і нашы рэйкавыя партызаны, і людзі, якія выходзілі на вуліцы пасля пачатку вайны. Гэта дало нам вось гэтую пачатковую кропку тлумачыць украінцам, што беларусцы не раўно рэжым. І, канешне, гэта наш маральны абавязак адстойваць правы добраахвотнікаў, увогуле беларусаў ва ўкраіне. Мы гэта пытанне ставім. Гэта пытанне не табу у перамовах з нашымі партнёрамі, але яно, канешне, не вельмі знаходзіць водгук, таму што людзям здаецца, што гэта украінская армія, там добраахвотнікі, і гэта задача украінскай арміі дбаць пра добраахвотнікаў і тлумачыць, што пасля таго, як добраахвотнікі, напрыклад, ужо стануцца ветэранамі, ніхто пра іх не клапоціцца, гэта наша задача, і нам трэба там дадатковыя інструменты, каб пра гэта думаць. І тое, што вось былі закіды, не закіды, захады такія, каб арганізаваць нейкія вучэнні для беларусаў, якія могуць быць патэнцыяльна добраахвотнікамі, таксама не находзіць вялікай падтрымкі, бо гэта арганізацыя там ваенных структур на тэрыторыі іншых дзяржаў. То бок цяжка прасоўваць гэта пытанне, але мы гэта робім, тлумачачы вялікую ролю добраахвотнікаў, увогуле беларускага ваеннага руху для перамогі Украіны і ў будучыні Беларусі. Таму у нас увогуле не просты шлях. Некаторыя пытанні ўвогуле цяжка даюцца, але ж гэта не значыць, што трэба пра іх забывацца і іх не прасоўваць. Дякую вялікі. І першая сесія пытанняў адказаў падыходзіць к канцу. Аб'яўляю перапынак на 15 хвілін, 12:10, пачатак наступнай сесіі пытанняў.
У нас працягваецца так, калі ласка, займайце месцы, бо ўжо ідзе трансляцыя. Вось таксама калі ёсць магчымасць паклічыць астатніх. І працягваецца нашыя слуханні кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета ў каардынацыйнай радзе. Мы пераходзім да другой сесіі пытанняў і адказаў, другі раунд. І першае пытанне зноў, як у нас па рэгламенце. Вадзім Пракоп'еў, калі ласка. Вадзім? Яго ў зуме нават няма, не? Я выбачаюсь, а могу я задать питання? Так, фракція Блок Прокоп'єва Ігорова, так, калі ласка. Дякую. Усім прывітанне тады з Сакартвела, гэта Грузія. Я хочу падзякаваць, што я вас вижу і што вы бачыце мяне. Дзякую за магчымы адказ на мае пытанне. Хочу вам нагадаць, што зараз у Сакартвела жыве каля 12 000 беларусаў. Все гэта наши люди. І завастрыць сваё пытанне, што зроблена адносна магчымасці перамяшчацца для гэтых людзей, магчымасці з абменам дакументаў. У нас подана напрыканцы таго года больш за 86 кейсаў на міжнародную абарону. Ніводны з іх не атрымаў пазітыўнага адказа, гэта ўсё адмовы. Некаторыя справы зараз пайшлі ў суды па правам чалавека. І гэта ўсё людзі, якія знаходзяцца ў краіне, дзе адносна правоў чалавека ўсё пагаршаецца. Яны зажаты паміж мірам і зямлёй. Некаторыя людзі маюць гуманітарны статус. І я хочу атрымаць адказ, што зроблена з гэтым і што мы будзем рабіць з людзьмі ў Грузіі з істёкшымі паспартамі. Шчыра дзякую. Дзякую вялікі, шчыра адкажу вам, што, канешне, Грузія, Сакартвела – гэта наш боль на міжнароднай арэне, бо вельмі складаная сітуацыя. Калі быў папярэдні ўрад, то ў нас складваліся добрыя адносіны, мы абмяркоўвалі стан беларусаў у Грузіі, як дапамагчы, такая наладжвалася добрая супраца. Але ж, канешне, зараз гэтым урадам і адносіны, не то што кепскіх, увогуле няма, бо нам не ідуць насустрач, на нашыя запыты не адказваюць, не было праведзено ніводнай сустрэчы на нейкіх міжнародных пляцоўках, не гледзячы на тое, што мы заўжды запытваем пра гэтыя сустрэчы. Часам, калі ёсць крытычныя пытанні, пагрозы, напрыклад, дэпартацыі з Грузіі, то мы можам такія пытанні вырашаць пры дапамозе амбасад. Адзінае абяцанне, якое мы змаглі атрымаць ад гэтага ўраду ускосным шляхам, што беларусаў не будуць дэпартаваць у Беларусь. Але ж, канешне, механізмаў, як працягнуць пашпарт, як легалізавацца, такіх там няма, і мы не можам гэта абмяркоўваць, на жаль. Яны не будуць выдаваць прытулкі, гэта тое, што нам сказалі. Мы у крытычных сітуацыях мы можам прабаваць эвакуяваць людзей, і тут вялікая падзяка нашым праваабаронцам і фондам салідарнасці, якія дапамагаюць гэта рабіць. Але ж у мяне няма ніяк добрага адказу для беларусаў у Грузіі. Калі ёсць магчымасць, пакуль яшчэ не скончыўся пашпарт, перагледзець, можа, іншыя краіны для рэлакацыі. З Арменіяй нашмат лепшае становішча, напрыклад, зараз у камунікацыі з урадам. То бок, мы ўсе павінны разумець, што дэмакраты розныя ўрады з рознымі поглядамі, і немагчыма, калі мы грукаемся, нам не адчыняюць, увогуле нешта абмяркоўваць. Такая моя парада. На жаль, нічога мы ў гэтым накірунку такога пазітыўнага я сказаць не магу. Дякую, але я вам напомню, што
Мы грукаемся таксама ў дзверы амбасад Польшчы, напрыклад, і у нас былі розныя выпадкі, калі людзі не атрымлівалі візы, маючы даволі ясныя зразумелыя кейсы. І большасць людзей, якія будуць прыязджаць цераз Грузію, будзе павялічвацца, бо зараз цераз рэпрэсіі гэтыя людзі не маюць доказаў таго, што яны неяк працавалі на дэмакратыю. І гэта ўсё людзі, якія будуць вельмі расчараваныя намі, і зразумела, што гэта пойдзе на руку рэжыму. Таму я вам прапановую ўсё ж такі паглядзець на нашу краіну некалькі па-іншаму і шукаць магчымасці, яны відавочна ёсць. Дзякуй. Дякую. Дзякуй. Наступнае пытанне ад фракцыі «Моладзевы наступ». Да, я бы хотел вернуться к тому вопросу, который я уже задавал. Светлана Георгиевна, вы отказались на него отвечать с учетом того, что постановка моего вопроса была неверной. Вы не говорили о том, что вы выступаете за вступление Беларуси в НАТО. Я нашел конкретную вашу цитату, хотел бы по ней пройтись. Пожалуйста. Это цитата на сайд-ивенте в рамках саммита НАТО в Вильнюсе. Мы хотим, чтобы наши западные партнеры четко заявили: будут международные гарантии независимости Беларуси, ее безъядерного статуса, ее будущей интеграции в европейские трансатлантические структуры. Трансатлантические структуры. Хорошо, если это не НАТО, что конкретно имели вы в виду? И опять же, возвращаясь к моему вопросу, почему вы адвокатируете за это и выступаете с учетом того, что по результатам опросов большинство белорусов не хотело бы интеграции в европейские и трансатлантические структуры? Спасибо. Я помню, что вы вначале говорили, что мы, конечно, мы учитываем эти соцопросы, понимая, что не может быть достоверного результата соцопросов, потому что люди запуганы давать ответы, которые не совпадают с мнением режима. Для того, чтобы узнать у белорусов, в какие трансатлантические либо межгосударственные альянсы, структуры они хотят вступать, нужно спросить об этом белорусов. Европейский выбор, да, то, что Беларусь по праву принадлежит европейской семье, то, что белорусы хотели бы пользоваться всеми благами европейской цивилизации, быть свободными людьми, так как в Европе, я думаю, что это очевидно. Как бы белорусы ни отвечали в условиях репрессий, я думаю, что ментально мы, конечно, уже, тем более новое поколение уже в Европе. Я думаю, что у людей наконец-то есть визия, что такое возможно. Людям никто никогда не задавал вопрос о выборе, всегда нас толкали в сторону России. Сейчас, когда белорусам становится очевидно, что участие быть членом Евросоюза, либо хотя бы быть в европейской семье стран, это возможная, в принципе, перспектива, да, и наши и все представители, и организации, наши эксперты объясняют, в чем была бы выгода для Беларуси от более шильной коммуникации и координации, и интеграции в европейские страны, то, конечно, люди это переосмысливают и понимают тут выгоды как для страны, так и для общества. Что касается разных альянсов, людям надо, во-первых, объяснять, что это такое и для чего эти альянсы служат, потому что все 30 лет НАТО — это угроза, НАТО — это ядерка, НАТО — это какой-то страшный зверь, который, не дай бог, приблизится. И белорусам нужно объяснить для начала, что такое НАТО, и тогда дать выбор белорусам, готовы, нужно нам это, не нужно, в каких условиях это надо. Вот. Но я считаю, что все структуры, цель которых направлена на сохранение независимости, на обеспечение безопасности своих стран-партнеров, они являются выгодными для Беларуси в условиях, когда есть страны, которые угрожают нашему суверенитету и территориальной целостности. Хорошо, тогда очень быстрый вопрос дополняющий. Есть ли у вас программа действий по вот этому объяснению и как вы планируете конкретно это делать, работая на людей в Беларуси? Потому что я могу глубоко ошибаться, но, по крайней мере, в данный момент по публичным каналам я бы не сказал, что эта работа ведется целенаправленно, если говорить об офисе Светланы Тихановской. Спасибо.
Потому что участие Беларуси в трансатлантических альянсах не стоит у нас как приоритетная задача. У нас есть ряд других задач, выполнение которых нам нужно как можно быстрее. Это освобождение политзаключенных, это остановка репрессий, это усиление субъектности белорусского народа, белорусских демократических структур, поддержка национальной идентичности, поддержка нашей культуры. То есть это какое-то направление, которое не надо прям офису отрабатывать. У нас недостаточно человеческих ресурсов на это, хотя бы тут основные задачи выполнять. Но те эксперты, те политики, те публичные спикеры, которые интересуются этим вопросом, они могут проводить какую-то информационную деятельность, кампанию для того, чтобы объяснять белорусам вообще о европейских структурах, о международных структурах, для того, чтобы была как-то literacy по-русски. Да, была грамотность среди белорусов, что вообще есть эти структуры. Но это не является приоритетом сейчас в деятельности ни Объединенного переходного кабинета, ни офиса. Вот, может быть, в Координационном совете есть такая инициатива, и у вас есть доступность. Все медиа в доступе, есть все блогеры, медиаплощадки для того, чтобы продвигать эти объяснения, если вам это интересно. Спасибо. Дякую, великий. І наступне питання від фракції «Наша справа». Так, ось у меня ў працяг пытання. Светлана Георгиевна, скажите, калі ласка, ось не толькі пытанне ўступлення ў НАТО, але ось пытанне синхронизации санкций з Россией, что вельмі важно для беларусаў, адбіваецца на іх жыцці. Там іншае важное пытанне міжнароднае. Ці не лічыце вы неабходным вярнуць беларусам права ўплываць на тое, як фармулюецца гэта пытанне. Вось мы уже чулі, што нават як мінімум 30% сябраў Координацыйнай рады не могуць ніяк паўплываць на вашу повестку міжнародную. А у нас была добрая практыка. Платформа «Голас», галасаванне, вось 26 верасня 2020 года. Наконт Координацыйнай рады пытанні былі. Пасля у сакавіку 21 года за мірныя перамовы. Может быть, нам варта вернуть эту практику, давать по значным пытаниям, давать людям магчымасць галасаваць на розных платформах. И это будзе забяспечваць большую инклюзивность. Вот что вы думаете на гэты конт, готовы вы вернуть эту практику? Дякую. Цудоўная прапанова. Я думаю, што гэтая платформа она ніколі не спыняла сваю працу, і калі от ёсць ахвоча, то есть вы, напрыклад, ці яшчэ хтосьці ў Координацыйнай радзе браць гэты накірунак і больш працаваць з голасам, то я, канешне, за. Я толькі гэта падтрымаю. І заахвоціць больш людзей прымаць удзел у галасаванках і прымаць удзел у фармаванні палітычных наратываў і рашэнняў. Дякую. Дякую. І наступне питання. Команда «Латушки» і «Рух за свободу». Дякую. Питання про Координаційну раду буде. Я не хотел бы повторять те тези, які озвучил не так давно мой коллега, про наявность там большості ці меншості, обездоленность меншості, яка, як правило, має своїх представників і в тих делегаціях при міжнародних парламентських інститутах, і керівників комісії. Но це наше внутрішнє питання. Може бути, у сьогоднішній авторитарній Білорусі керівник держави ці керівник виконавчої влади має собі можливість дозволити вмішуватися у справи парламенту, но насамрэч ми будуємо іншу трошки країну. Я бы хотел запытать про взаимодействие ваше с Координаційнай радой як с институцией. Не секрет, что у вас вельми насыщенная повестка международная, шмат сустрэчаў, шмат мерапрыемстваў на высокім узроўні, і натуральна, калі заходзіць напэўна размовы пра наяўнасць і ролю Координаційнай рады, задаются пытанні, ці выказваюцца пэўныя ацэнкі. Вось в гэтым плане хотелось бы пачуць, што спрыяе, што шкодзіць. Ну, напрыклад, такія сітуацыі, калі у нас людзі заходзяць праз выбарчыя спісы, пасля складаюць мандаты, альбо ствараюцца фракцыі, пасля самараспускаюцца. Калі, на жаль, ёсць практыка, дзе больш за траціну, можа нават 3/5 удзельнікаў ввогуле пасыўныя не бяруць удзел у галасаваннях. Можна ўзгадаць сітуацыю з былой спікеркай Анжэлікай Мельнікавай. Ці гэтыя пытанні падымаюцца,
ці яны маюць сур'ёзны негатыўны ўплыў, ці ёсць то, што можна якраз такі паказаць як станоўчы вынік. І з вашай кропкі гледжання, на што нам варта рабіць акцэнт, якія памылкі выпраўляць, а якія моманты ўзмацняць, для таго, каб пазіцыя Каардынацыйнай рады была насамрэч больш моцная, больш трывалая, чым то, што мы маем зараз. Мне так адразу шмат пытанняў задалі. Ну, перш за ўсё, я хочу сказаць, што удзел у Каардынацыйнай радзе гэта не нейкі сімвал, гэта не сімвалічная праца, гэта адказнасць, бо вы прадстаўляеце волю канкрэтнага кола людзей. І просто так зыходзіць ад адказнасці, гэта выглядае непрафесійна. Калі я разумею, што гэта пра сыход, прыход, калі ёсць нейкія жыццёвыя абставіны, ніхто нікога, канешне, не трымае у закладніках, але ж калі ты ўзяў на сябе абавязацельства і нават, можа, нейкія канфлікты ўнутраныя не павінны ўплываць на твоё рашэнне заставацца ці працягваць працу, бо ты прадстаўнік людзей і ты павінен несці годна сваю пазіцыю. Для мяне вельмі важна, каб Каардынацыйную раду прасоўваць на ўсемагчымых пляцоўках, таму мы хочам, каб прадстаўнікі ўдзельнічалі ў розных парламенцкіх асамблеях, я гэта ўжо казала, і для мяне важна, каб Каардынацыйная рада была моцнай, каб вы маглі, не гледзячы на, можна, розныя пункты гледжання, находзіць кампрамісы, вырашэнне нейкіх пытанняў. І таму я насамрэч не вельмі шчыльна, так сказаць, сачу за дэбатамі, якія адбываюцца ў Каардынацыйнай радзе. Я размаўляю з прадстаўнікамі фракцый розных, але я так разумею, вось з водгукаў і з плётак, што у вас там складанасці з камунікацыяй і што яўка на паседжаннях невялікая, што людзі не прыходзяць на паседжанні, я так разумею. Вось, хацелася б, каб людзі больш уцягваліся ў працу і працавалі ў Каардынацыйнай радзе не толькі з лозунгамі, але прапаноўвалі нейкія практычную працу, бо тых, хто гаворыць шмат, а калі трэба ручкамі рабіць, то ніхто не хоча. І таму хочацца і больш шчыльнай супрацы з вамі, хочацца больш прапаноў ад вас, хочацца. Вось, я ведаю, што некаторыя фракцыі, некаторыя чальцы вельмі шмат працуюць, занадта шмат, а некаторыя там ввогуле з'яўляюцца раз на 3 месяцы, каб свой мандат, у вас там нейкая сістэма пацвердзіць. І гэта, канешне, неадказнае стаўленне да свайго мандату, бо зноў жа вы не проста як там імя папулярная сярод беларусаў у Каардынацыйнай радзе, гэта свой спіс абавязак і праца, якую трэба выконваць. Таму давайце паспрабуем больш часцей размаўляць, працаваць разам у будучыні. Маё пажаданне. Дзякуй. І наступнае пытанне ад фракцыі «Еўрапейскі выбар». Александра, калі ласка. Да, усім прывітанне, спадарня прэзідэнтка, дзякуй вялікі за гэтую нагоду задаць наўпроставыя пытанні. І мне вельмі прыемна чуць, таксама як кіраўніца міжнароднай камісіі, што вы гатовыя да больш шчыльнай супрацы з Каардынацыйнай радай. І я са свайго досведу працы бачу, што гэтая супраца магла бы быць больш шчыльнай у супрацы з парламентамі, з групай сяброў беларусаў, у адвакацыі правоў беларусаў за мяжой, таксама з нашымі дэлегацыямі у парэі кангрэсе і з тымі, якія яшчэ толькі фармуюцца. Як адной з прапановай для гэтых больш шчыльнай супрацы яшчэ на слуханнях АПК я прапанавала стварэнне ўпаўнаважанай працоўнай групы па міжнароднай працы. На жаль, нягледзячы на тое, што ад міжнароднай камісіі была гэтая прапанова накіраваная ў офісе АПК, гэтая група пакуль не створаная. Вось я хацела б запытацца, які зараз статус стварэння гэтай ўпаўнаважанай працоўнай групы, і ці калі вы не разглядаеце гэта як эфектыўны інструмент, магчыма, вы ведаеце нейкую альтэрнатыву, можаце прапанаваць, як больш шчыльна працаваць і зрабіць гэту супрацу інстытуцыйнай, каб нават пасля змены складу міжнароднай камісіі і Каардынацыйнай рады гэтая супраца працягвалася.
Дзякуй вялікі, Александра, дзякуй увогуле табе за твою працу ў Координацыйнай радзе і за тое, што прасоўваеш вельмі так моцна і люксембургскія рашэнні, за все тыя рэзалюцыі, дакументы, якія ты рыхтуеш. Вялікая павага. Я хочу сказаць, што, канешне, стварэнне такой групы мела бы вялікі сэнс. Трэба разумець, што нельга ствараць групу для стварэння групы, у ёй трэба працаваць, і нам патрэбна каардынацыя паміж структурамі, а не канкурэнцыя. Я не магу сказаць, на якім этапе, бо я не каардыную стварэнне гэтай групы, але ж давай я падштурхну адказных за стварэнне, каб зрабіць яшчэ крок да каардынацыі, і з вашага боку таксама гэта зрабіць. То бок я поўнасцю за, бо мы павінны быць у адным разуменні, што мы робім, дзяліцца нашымі перамогамі і праблемамі, таму давай паглядзім пазней, так? Дзякуй. Дзякуй. І тады пераходзім да наступнага кола пытанняў. Блок Прокоп'ева Егорова. Ці фракцыя беларусы, выбачаюсь. Фракция беларусы. Да, спасибо, да. Вопрос такой. Ваша мечта, Светлана, красива. Евроинтеграция Беларуси и трансатлантический союз, демократия, процветание и верховенство закона. Это все хорошее, как говорится, против всего плохого. Но почему-то из вашей риторики возникает ощущение, что вы не видите одного препятствия. Причем из всей вашей риторики на протяжении долгого времени. Это препятствие такое немаленькое, знаете, такой слон в комнате. Называется Россия. Я попрошу вас ответить на следующий вопрос, Светлана, максимально развернуто, потому что считаю его одним из самых важных, возможно, самый важный. Возможны ли перемены в Беларуси, на ваш взгляд, при нынешнем политическом устройстве в России? И если возможны, то как и каким образом? А если невозможны, то как вы видите трансформацию России? Дякую. Слушайте, я не должна заниматься, во-первых, трансформацией России, да, это должны заниматься жители этого государства. И я надеюсь, что та работа, которую выполняет и российская оппозиция, и, возможно, многие структуры внутри страны, которые противостоят режиму Путина, выполняют свою работу. Понятно, что и пока режим на месте, который пользуется абсолютной поддержкой экономической, политической и дипломатической России, то сложно что-то сделать внутри страны, сложно защитить белорусский суверенитет от посягательств России. Что мы можем делать сейчас? Это укреплять белорусов, укреплять наше демократическое общество, укреплять убеждения белорусов и внутри страны, и тех же самых Абыяковых, что с такой Россией невозможно жить в нормальной стране, потому что всегда будут попытки посягательств на наш суверенитет, на нашу независимость. Поэтому вот у вас такой вопрос, что сейчас? Мы должны укрепляться, мы должны предоставить альтернативу режиму Лукашенко. Понятно, что и Россия не хочет нас отпускать, как не хотят отпускать Украину и многие другие страны, но давайте прекращать все время смотреть и учитывать хотелки России. Да, это сложно, да, тяжело избавиться от их претензий на белорусов. Но мы либо с этим соглашаемся и ничего не делаем, либо мы сами укрепляемся в наших убеждениях, что нам такое добрососедство точно не надо. И искать тех союзников, для которых суверенитет Беларуси не просто слова, для которых гражданские права – это не просто фраза. То есть ослаблять максимально режим, чтобы происходили внутриполитические волнения. Светлана, простите. Да. Дайте мне понять. Из вашего ответа выходит, что изменения в Беларуси невозможны, то изменения в России. Правильно я понимаю вас? В России тоже может быть такая ситуация, когда им будет не до Беларуси. Мы же понимаем, что ситуация везде нестабильна. В Беларуси режим ослаблен. В России тоже, возможно, после окончания войны будет столько проблем, что они там захлебнутся в этих проблемах. И это будет для нас возможность укрепиться в Беларуси.
какие-то начать процессы. Наши зарубежные партнеры, они тоже работают. Наши американские партнеры продвигают идею круглого стола, продвигают остановку репрессий. То есть это многие течения. Я сейчас говорю, Все-таки Вадим. попробуйте ответить на вопрос. Возможно ли изменение в Беларуси до изменения в России? Похоже, что нет. А как вы видите изменения в России тогда? Да не Это должна должно я быть военное видеть поражение. изменения в России, Вадим. Я не эксперт по России. Зачем мне этот вопрос Допустим, задаете? это имеет прямое отношение к Беларуси. Это ваше мнение. Изменения в Украине имеют прямое отношение к Беларуси. Изменения политики США имеют прямое отношение к Беларуси. Изменения в политике Китая имеют прямое отношение к Беларуси. Мы приняли позицию позавчера двух сторон. говорит, Мы приняли задача позицию, режима Вадим, я прошу на правах модератора, спикера, мы несколько уточняющих вопросов получили, перейти к следующей фракции для задавания вопроса, потому что мы уйдем в дискуссию, и эта дискуссия, мы услышали вашу позицию и услышали позицию руководительницы Вы ОПК. как раз не дослушали мою позицию, и Светлана ушла в 30 сторону. секунд, Может быть, мы 30 все-таки секунд про у вас Россию есть заговорим? комментарий. Извините? 30 секунд у вас есть комментарий по регламенту, если вас ответ не удовлетворил. Вечерка, ваш докладчик, говорит, как позавчера. Задача режима показать, что Россия будет навсегда. Но Россия не будет навсегда. Из этого я делаю вывод, Светлана, что ваша стратегия все-таки на после изменений в России. Но я вас попрошу обязательно все-таки объяснить на этих слушаниях, как же вы видите изменения в России. Она проигрывает в войне, там меняется структура общества, там случается революция, там приходит новый Горбачев. На мой взгляд, это один из самых основных, если не самый важный вопрос всех этих слушаний. Спасибо. Ну, давайте я назову биологические причины. Давайте сделаем так, чтобы... Следующий вопрос, фракция «Молодь-90». Okay. Да, спасибо, Светлана Георгиевна. Немножко хочу вернуться к событиям 2020 года. Если мне не изменяет память, вы изначально говорили, что после уже выборов не планируете заниматься политикой, но потом свое мнение поменяли. Я бы хотел узнать у вас, спросить, когда вы приехали в Литву, кто вас встречал с литовской стороны, отвечал за ваш, условно говоря, accommodation в широком смысле, за адаптацию и так далее, и кто выступал на первых порах вашим консультантом, если выступал? Спасибо. Ой, как вы далеко заглянули, вспомнить бы. Что вы имеете в виду, кто меня встречал? На политическом уровне или человек, которого я первого увидела в Литве? Что вы имеете в виду? Скорее, да, на политико-организационном я это имею в виду. То есть кто-то же помогал вам с адаптацией, с пониманием дальнейших шагов, что делать, как... Хорошо, давайте отвечу быстро. Значит, достаточно быстро после моего выезда из Белоруссии ко мне присоединились участники команды Светланы Тихановской, которая была со мной на этапе предвыборном. Это и мой пресс-секретарь, и Александр Добровольский, и потом подключилась медиакоманда, это тоже белорусы. Ну, то есть это все очень быстро происходило, и нам на первое время офис, который нам был предоставлен на безвозмездной основе одним бизнесменом литовским, у которого душа болела за Беларусь. На политическом уровне у меня были встречи с премьер-министром, со спикером, и дальше начали завязываться отношения. Много консультировали меня еще изнутри Беларуси, люди, которые там оставались. Ну, то есть это был процесс. Я не могу сказать, что был кто-то, человек или организация, ответственная за мою, скажем, как вы сказали, адаптацию в Литве. То есть был ли кто-то конкретно с литовской стороны, кто выступал бы каким-то посредником между вами, литовской стороной, литовскими политиками, и кто-то, кто бы консультировал, либо, может быть, раздавал какие-то настойчивые рекомендации? Настойчивых рекомендаций не раздавали. Были люди, которые являлись связующим, возможно, звеном больше координационного характера, чем политического. Политически никто никогда ни на что не давил, и была у нас полная свобода работы. Ну, такие, да, люди были, и я не понимаю, зачем их имена.
Спасибо. Следующий вопрос. Фракция «Наша справа». Да, добрый день еще раз. Я хотел задать наступне питання, Світлана. Ось якую роль ви бачите Координаційної ради у структурі демократичних сил? Коли це незалежний представничий орган з політичним мандатом, а не фактично вбудований в виконавчу структуру вашого офісу кабінету, ці лічите ви нормальну практику, коли сябры Координаційної ради можуть суміщати посади у вашому офісі, альбо ў кабінеце, который вы прызначаеце, альбо офісе, который вы ўзначаляеце. Такім чынам узнікае канфлікт інтарэсаў. І такім чынам мы атрымліваецца, што будуем. Таксама сваю вертыкаль кажам пра альтэрнатыву. Ці падтрымліваеце вы гэту ідэю пра тое, што трэба спыніць гэту практыку і забараніць вось гэтыя пасады займаць? Дзякую. Ну, наколькі я... Цішыня ў зале. Цішэй у зале. Наколькі я разумею, што ў міравых практыках ёсць такія структуры, дзе ў парламенце і ў выканаўчых структурах можа заседаць адзін і той жа чалавек. То бок гэта мы не робім у беларускіх дэмструктурах нешта выключна. Такія практыкі ёсць, так, яны можа не такія, як у Беларусі ці Расіі, там ці іншых краінах, але такое магчыма. І я не бачу, чаму калі чалавек можа працаваць і ў кабінеце, і ў офісе, і ў Координаційнай радзе адначасова, у яго ёсць дастатковая энергія чалавечага рэсурса гэта рабіць, то, калі ласка, вы ведаеце, што ў нас дастаткова вялікія праблемы з людзьмі, бо гэта рызыкі, гэта самаахвараванне сваё, і таму што я вельмі удзячная тым, хто раздзяляе гэтую працу, бо калі чалавек кампетэнтны, прафесійны і ёсць магчымасць быць паўсюль, то гэта заслуга чалавека, канешне. Я не буду ніколі супраць гэтага выступаць. Дзякуй. Наступне... Можна каментар згодна з рэгламентам? 30 секунд, так. Ну, дзякуй вялікі. Вельмі шкада, Святлана, тому што, вось глядзіце, па выніках Координаційнай рады павінна у тым ліку справаздачу з вас браць. І атрымліваецца канфлікт інтарэсаў. Калі там десяткі людзей працуюць в офісе, альбо сумяшчаюць, альбо ў кабінеце, з'яўляюцца дарадцамі, яны ж не могуць сваёй начальніцы даваць, апанировать. Это просто конфликт интересов. Вельмі шкада, что у вас такая позиция. А можно я задам питание? Вы же, великий Виталий, не отключайтесь, эксперт у політиці. Что робять країни, у яких такая ж самая структура? Коли чоловіки в парламенті і в міністерстві, як це відбувається? Мы кажем про демократичные краины у голосования за парламент, которые, у адрознення от Координаційної ради, володують не декоративными, а реальными полномоцтвами. Удзельнічаюць большасць громадян гэтых краін. У нас, на жаль, вось адзіныя выборы, которые адбываюцца, это выборы ў Координаційную раду, у іх удзельнічае всяго толькі 6 000 чалавек, і гэта катастрофа, на мой погляд, а адпаведна структуры дэмакратычныя скарачаюцца, і мы яшчэ пры гэтым сумяшчаем пасады кантраліруючага ці дэмакратычнага органа і выканаўчага органа. Гэта кепская практыка, я лічу, Святлана, тому што такім чынам, разумееце, тут я з вельмі добрай інтэнцыяй гэта кажу, тому што інакш мы атрымліваемся ў інфармацыйным пузыры такім, да? Нібыта нам падаецца, што мы камунікуем с рознымі людзьмі, а насамрэч вакол нас збіраюцца нашы прыхільнікі, которые кажуць нам толькі вось адны рэчы. І потым атрымліваюцца вынікі, як на канферэнцыі «Новая Беларусь», што людзі, нават не глядзяць гэту канферэнцыю, хаця это галоўная палітычная падзея года. Вось пра што я кажу. Я думаю, што ў сітуацыі дэмакратычных сіл Беларусі гэта практыка шкодная. Дзякуй. Наступнае пытанне. Каманда Латушкі, рух за свабоду. Дзякуй вялікі. Я разумею хваляванне Віталя Рамашэўскага, таму што адзін з найбольш важных і актыўных чальцоў яго фракцыі працуе дарадцам у офісе Святланы Ціхановскай. Напэўна, перад імі стаіць пытанне, ці адклікаць з офіса, ці выключаць з фракцыі, таму ўсё ж такі важна знайсці адказ на гэта пытанне. Але я пра іншае, зноў пра Координаційную раду як інстытуцыю і ўзаемадзеянне. Ёсць пэўны прагрэс. Трэба прызнаць, што якраз такі падчас гэтага склікання у нас атрымалася сфармаваць дэлегацыі у парламенцкай асамблеі Савета Европы, таксама пры кангрэсе рэгіянальных і мясцовых уладаў Савета Европы, шмат чым дзякуючы намаганням і офіса, і аб'яднанага пераходнага кабінета,
іх папярэдняй камунікацыі, міжнародных сустрэчаў, ну, дзейнасці папярэдніх складаў каардынацыйнай рады таксама, таму што праца ў гэтым накірунку велась. Но яшчэ шмат што можна зрабіць. І ёсць такія пляцоўкі, як парламенцкая асамблея АБСЕ, Nordic Council, ёсць таксама, ну, напэўна, парламенцкая асамблея НАТО, з якой ёсць камунікацыя офіса, Евронест, ізноў-такі, дзе на парламенцкім узроўні адбываецца супрацоўніцтва. І ў гэтай сітуацыі пытанне, як вы лічыце, ці каардынацыйная рада мае права на тое, каб дэлегацыя менавіта людзей, абраных ад каардынацыйнай рады, вернее, дэлегацыі складаліся менавіта з людзей, абраных каардынацыйнай рады, дэлегатаў каардынацыйнай рады, сяброў каардынацыйнай рады, ці яна павінна дзяліць месцы ў гэтых дэлегацыях з нейкімі іншымі інстытуцыямі, выканаўчымі альбо з палітычнымі партыямі, якія не бяруць удзел у выбарах. То есть, які ваш падыход? І другая частка этого пытання, тут таксама велізарная колькасць пляцовак на міжпарламенцкім вымярэнні. Ізноў, дзякуючы ініцыятыве прадстаўніка вашага офіса, былі створаны групы ў падтрымку дэмакратычнай Беларусі, у шэрагу парламентаў, там больш за 20, напэўна, на сённяшні дзень дакладную лічбу не скажу. Якія канкрэтныя крокі вы гатовыя прадпрыняць у падтрымку таго, каб каардынацыйная рада навязала інстытуцыйнае супрацоўніцтва з гэтымі парламенцкімі групамі, тому што час ідзе, ну, на жаль, пытанне шмат чым не вырашаецца. Ну, дзякуй вялікі. Я у волі за свайго боку заўжды працоўваю магчымасць удзелу чальцоў каардынацыйнай рады ў парламенцкіх асамблеях розных структур. Мы павінны разумець, што гэта ну, такая практыка больш ну, выключная, бо ну, ніколі такога не было, каб прадстаўнікі дэмакратычнага руху працавалі ў дзяржаўных структурах, але ж мы гэтага дамагліся і ёсць над чым працаваць. І, канешне, я тут буду вельмі актыўная, але, канешне, тут і праца самой каардынацыйнай рады вельмі важная, каб вы на розных пляцоўках сустракаліся, знаходзілі, якія людзі прадстаўляюць гэту пляцоўку, як можна камунікаваць, там лісты дасылаць, все што загодна, просто быць актыўнымі, каб гэта было заўважна, што не толькі прыязджае Ціхановская і кажа, на, вось у нас есть КР, давайте дэлегацыю адправім, але і каб вы паказвалі сваю магчымасць дамаўляцца, сваю магчымасць працаваць з гэтымі структурамі. Што тычыцца другое пытанне было якое? Міжпарламенцкія. Гэта таксама вельмі ўдзячная Анатолію Альбецькі, які прасоўвае гэтую працу, і, канешне, мы дасягнулі ну, неймаверных шырот, 24 краіны. Уже, спадзяюся, можна назваць справаздачыцца, што ў нас там, напрыклад, па Аўстраліі таксама там гэтую ідэю закідвалі. І, канешне, так як гэта праца міжпарламенцкая, то вы, як прадстаўнікі протапарламента, павінны браць удзел у гэтай працы. Калі у нас адбываюцца міжпарламенцкія сустрэчы, напрыклад, наступная будзе ў Лондоне, я ўпэўненая, што прадстаўнікі каардынацыйнай рады павінны там прысутнічаць, яны прысутнічалі на папярэдніх. Я думаю, тут трэба лепш скаардынавацца, ну, больш каардынавана працаваць з Анатоліем, бо ён з боку офіса адказвае за гэты накірунак, і тут ужо ў вашай уладзе з ім супрацоўнічаць. Я ўвогуле для мяне, канешне, за, бо праца ў межах парламента займае вялікую частку і майго часу, і, канешне, калі б гэта ўсё было дэлегавана чальцам каардынацыйнай рады, я была б толькі за. Бо ну, мы ведаем, што увогуле парламенты граюць вялікую ролю ў дэмакратычных структурах, яны часам самы асноўны рухавік рашэнняў, якія прынятыя па Беларусі, па нашаму руху, па нашаму супрацоўніцтву. Дзякуй. І наступнае пытанне, еўрапейскі выбар. Гаспадарня прэзідэнтка, зараз шмат гучыць з розных бакоў о магчымасці вашага візіта ва ўкраіну. Наступнае пытанне,
Ці плануеце вы сустракацца з беларускімі добраахвотнікамі, з сем'ямі загінулых герояў і ўвогуле з прадстаўнікамі беларускай дыаспары ва ўкраіне, пачуць ад іх у тым ліку і неудобныя пытанні і пачуць іх боль, бо ва ўкраіне таксама у беларусаў ёсць шмат праблем. Дзякуй. Дзякуй. Канешне, калі адбудзецца гэты візіт, я хацела, каб ён маў вельмі шырокі сэнс, каб гэта былі не толькі палітычныя сустрэчы, але зразумела сустрэчы з беларускай дыяспарай і з добраахвотнікамі, ушанаваць памяць загінулых. То бок мы зараз, я ўжо казала, што мы учора сустракаліся з прадстаўнікамі добраахвотнікаў і дэлегатаў і прадстаўнікоў беларускай дыяспары ва ўкраіне, каб разам зарганізаваць, зрабіць расклад майго візіту. Перш за ўсё, я хацела б, каб гэта была ўвогуле шырокая дэлегацыя, якая паедзе ў Кіеў, бо, як вы кажаце, шмат пытанняў, якія трэба вырашаць, розных абсалютна накірунках. І, канешне, мы будзем абмяркоўваць з адпаведнымі міністэрствамі, што можна зрабіць для беларусаў у пытаннях легалізацыі, ветэранаў і добраахвотнікаў, якія зараз ваююць. Але, канешне, наша асноўнае пытанне, з якім мы павінны ехаць у Кіеў, што мы можам зрабіць для вас, як мы можам быць карысныя для перамогі ўкраіны з гэтым пытаннем. І, канешне, падымаць і пытанні, якія цікавыя беларусам, перш за ўсё, бо я ўпэўненая, што калі б, напрыклад, легалізацыя ва ўкраіне была б лягчэйшай, былі нейкія гаранты, то і больш беларусаў туды паехала б, больш людзей, якія і паехалі бы у ваенныя кропкі, каб захищаць Украіну. То бок трэба вельмі грунтоўна падрыхтаваць гэты візіт, і калі у вас ёсць у межах Координацыйнай рады і прапановы, ідэі, што можна зрабіць у Кіеве і па-за межамі, то мы будзем вам удзячныя. Дзякуй. І наступное пытанне. Фракция «Белорусы». Калі ласка. Да, спасибо, я продолжу. Светлана, вопрос про финансовый ресурс. Запад финансирует только определенный вид оппозиции. Доля финансирования западных фондов в ваших структурах, Светлана, составляет 100%. То есть вы не функционируете за белорусские деньги. Я допускаю, что вы отчитываетесь скорее западным донорам, и мы все помним правила, что кто платит, тот свои интересы защищает. Я вижу в этом проблему. Видите ли вы проблему в этом вы? То есть вопрос, насколько вы независимы. И если вы не видите в эту проблему, то почему вы считаете, что национальные интересы западных стран, которые являются 100% акционером ваших структур, совпадают с белорусскими? Ну, я бы вас исправила бы, наверное, потому что работа офиса не обеспечивается только европейскими донорами, потому что моя одна из таких глобальных задач – это обеспечить, ну, или сделать все возможное, чтобы наше белорусское гражданское общество, инициативы, медиа, правозащитники прежде всего были обеспечены ресурсами для работы. Всегда, когда я говорю о политических структурах, меня за это укоряют, но я говорю в последнюю очередь по остаточному принципу. И, конечно, те возможности, которые у нас есть, они очень ограничены. У нас очень ограничены и возможности и людей нанимать в офис, поэтому, конечно, мы ищем возможности поддержки из других источников. Я очень благодарю те организации, которые в прошлом году свои налоги, вот эти 1 там чем-то процент направили именно на работу офиса. Они нам очень были необходимы для выживания, и там достаточно, ну, такие хорошие суммы. То есть я благодарю тех, кто видит пользу в работе. И Светлана, я хочу просто... вас вернуть немножко в Я отказываюсь отвечать на вопросы, когда меня... Я отвечаю так, как считаю нужным. Это нормально для слушания. Вас никогда никто не перебивает. Спасибо. Следующий. Нет, как раз перебивают, и в Конгрессе перебивают, везде Ну, перебивают. Вадим, Вадим, по регламенту у вас есть вопрос, вы его задавайте. Мы понимаем, как в Конгрессе происходит. Иногда вы задаете уточняющие вопросы, иногда просто задаете... Да. Следующий вопрос с молодью в наступ.
Да, спасибо. Я тогда уже пойду, наверное, по тематике. Светлана Георгиевна, хотелось бы уточнить, во-первых, кто принимает решения в офисе о кадровых решениях, в частности, о назначении руководителей отделов? А по каким критериям происходит отбор? И, если можно, я уже сразу дополняющий вопрос закину. Раз уж мы заговорили о финансах, какие ставки оплаты конкретно у вас и у сотрудников офиса, если у вас эта информация есть? Спасибо. Кадровые решения принимаются на разных уровнях, в зависимости какого уровня работник. Либо это политическая работа, либо медиакоманда, либо это технический работник. Ну, это по-разному. И поэтому тут однозначного ответа у меня нет. Мы, конечно, ищем, скажем так, подходящих для работы офиса людей и в гражданском обществе, и в среди волонтеров. То есть у нас есть волонтерская программа, после которой люди могут работать в офисе. Это абсолютно разные способы принятия людей. Мне очень хочется вовлечь в работу бывших политических заключенных, у которых есть потреба, желание, да, работать в офисе, в введенном переходном кабинете и приносить пользу, вклад своей работой. Поэтому, что касается, вы про ставки спрашивали, ну, послушайте, это вопрос, во-первых, некорректный, и у нас есть ограничения по публичности этой информации, поэтому, ну, извините, я на этот вопрос не отвечу. Спасибо. І наступне питання, наша справа. Так, дякую за можливість задати питання. Я маю наступне питання. Світлана, ви сказали, що раєтеся з експертами при прийнятті тих чи інших рішень. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до пропанови експертної супольності по дорожній мапі обмежованої деескалації поміж Білоруссю і Європейським Зв'язом, яка була підрихтована ведучими білоруськими експертами Артемом Шайбаном, Андрієм Бушило, Екатериною Дейкало, Дмитром Круком. Скажіть, будь ласка, на це питання. А можете мне, будь ласка, нагадати сутність? Гэта значит, вы не ведаеце пра гэту дарожную мапу. Гэта дарожная мапа па дээскалацыі стасункаў паміж Беларусі і Еўрапейскім Звязам, там дзе эксперты якраз прапанавалі, якім чынам можа быць арганізаваны дыялог паміж Еўрапейскім Звязам і беларускім рэжымам з тым, каб паступова адбывалася дээскалацыя паміж Еўрапейскім Звязам і Беларусю у абмен на спыненне рэпрэсій, вызваленне палітвязняў і ўсё тое, пра што мы так дамагаемся. І гэта сур'ёзная экспертная праца. Я спадзяюся, што вы ведаеце, хто такі Артем Шайбан, Дмітрий Крук. Скажыце, ці абмяркоўвалі вы в офісе наогул гэтую прапановую ініцыятыву? Таму што яна шырока прэзентавалася ў Еўрапейскім Звязе таксама і Еўрапейскай камісіі і падрыхтавана была па падтрымцы фонда Конрада Адэнауэра. Ну, конечно, таких экспертаў я ведаю, і не трэба мне папракаць тым, што я чагосьці не заўважыла, дзе хто што прэзентаваў. Я ведаю, што вялікая праца была зроблена і была прэзентавана. У мяне 24 часы у сутках. Я ўпэўненая, што гэтыя напрацоўкі, гэты дакумент, ён быў узяты ў працу маёй стратэгічнай камандай, і калі можа у офісе гэта і абмяркоўвалася, калі нешта патрэбна мне давесці, то моя каманда мне давядзе. Можа, выпрацоўваюцца нейкія новыя стратэгічныя падыходы у сувязі з гэтым дакументам. То бок не вся, вы павінны разумець, што не ўсю працу я раблю самастойна. Для гэтага ёсць каманда, якая рыхтуе нейкія выжымкі з інтэрв'ю, ці выжымкі з нейкіх дакументаў, якія недзе абмяркоўваюцца ці разглядаюцца. То бок... Дякую. Светлана, я вас не папракаю. Не, першыя 30 секунд, Артем, давайте не затыкаць рот тым, хто вам не падабаецца. 30 секунд, Дзякуй вялікі. Светлана, я не папракаў вас ні ў якім разе гэтым пытаннем, таму што я лічу вашу працу надзвычай важнай і вельмі, паверце, цаню, як і ўся наша фракцыя, ваш внёсак. Але пытанне ў тым, што калі мы кажам пра кансультацыі, прадстаўленне шырокага грамадскага руху, пытанне было накіравана на тое,
ці дастаткова мы робім для того, каб мець адваротную сувязь. Гэта вядучыя эксперты, гэтая прапанова, ну, я так разумею, что вот удакладняючае пытанне, што яны не ўваходзяць у кола тых экспертаў, з которымі вы кансультуецеся. А вы казалі про тое, што калі вы прымаеце рашэнне, вы кансультуецеся з экспертамі. Вось, значит, регулярной коммуникации с гэтымі людьми персонально у вас няма, і вы не раетесь, наколькі я разумею, по ключевым пытанням, ну, напрыклад, там, международной политики с гэтымі людьми. Правильно я разумею? У нас есть... Ну, я бы пропонувал включиться. У офиса есть регулярная коммуникация с экспертным колом. Я думаю, что она штомесяцовая. Я так думаю, я, конечно, могу спытаць. Але гэта не... Я не павінна прысутнічаць на кожнай парадзе з экспертамі, на радзе з экспертамі. Вы павінны гэта разумець. Але ўсе прапановы прымаюцца ў працу стратэгічным аддзелам, які ёсць у маём офісе. І потым распрацоўваюцца нейкія новыя стратэгічныя дакументы. Дякую. Наступнае пытанне каманда Латушкі, рух за свабоду. Дякую. Дякую вялікі. Тоже, каб закончыць свой цикл пытанняў пра координацыйную раду, хочу запытацца пра важную падзею, якая нас чакае ў траўні бягучага года. Это выбары, наступнае скліканне, і папярэднія адбыліся трошкі менш за 2 гады таму. У часе тых выбараў гучала крытыка у ваш бок, што вы не надавалі дастаткова увагі самой гэтай падзеі, не выступалі, ну, напэўна, так, як чакалася ў СМІ у падтрымку удзелу беларусаў у гэтых выбарах. Ці нешта змянілася за гэты час, і якія канкрэтныя зараз дзеянні вы будзеце прадпрымаць у сувязі з маючымі адбыцца выбарамі? Дякую. Я памятаю, як перад апошнімі выбарамі, у якім, ну, крытычна цяжкім стане была Координацыйная рада. І я, конечно, хацела б, каб Координацыйная рада ўзмацнялася. І, можа, я не шмат увагі дадавала выбарам, бо можа, не было ўпэўненасці, што выбары ўвогуле адбудуцца. Ці вось інструмент, які тады выкарыстоўваўся для выбараў, ён будзе папулярны сярод беларусаў. То бок, такое было становішча Координацыйнай рады незразумела, ці выжыве, ці не выжыве. І, канешне, ну, для мяне было цяжка на гэта глядзець. І зараз я вельмі удзячная за тое, што вось гэты склад вельмі умацаваўся. У вас ёсць добра прапрацованы рэгламент супрацы, што розныя погляды сутыкаюцца, і у вас ёсць і спрэчкі, і дэбаты. І тое, што мы прасунулі чальцоў Координацыйнай рады ў розныя структуры. То бок, зараз гэта структура, якой можна, ну, пэўным сэнсе ганарыцца. Да? І гэта наша была агульна зробленая праца. І таму, канешне, я буду прымаць вельмі актыўны удзел у адвакацыі удзелу ў наступных выбарах у Координацыйную раду. І ўсё, што ад мяне залежыць, я зраблю. Я вельмі спадзяюся, што знойдзецца больш ахвотных і удзельнічаць, разумеючы, заўжды трымаючы ў галаве, што гэта вялікія рызыкі, і больш ахвотных галасаваць, бо гэтая платформа, на якой праходзіла галасаванне, паказала сваю эфектыўнасць. Нічога пасля гэтага не здарылася. Добрая прапрацаваная платформа, і я таму спадзяюся, што не будзе больш такога думкі, што гэта рызыкі для людзей, і прымуць удзел большая колькасць. Я спадзяюся, што, можа, партыі далучацца да выбараў Координацыйную раду, можа, з'явяцца новыя фракцыі, бо, ну, гэта вельмі важны элемент нашых дэмакратычных структур. І я бачу, як, ну, моцна вы пачалі прасоўвацца на міжнароднай арэне. Што трэба, гэта замацаваць, там, не ведаю, набыць больш даверу з боку беларусаў, але каб яны бачылі больш карысці ў працы Координацыйнай рады, чаго нам усім жадаю. Дякую. Наступнае пытанне, еўрапейскі выбар. У нас пытанне ад фракцыі, якое нам даслалі беларусы.
Якая праца вядзецца з такімі краінамі, як Польша, Літва ды іншымі па прызнанню пратэрмінаваных беларускіх пашпартоў? Напрыклад, з Гішпаніі. Ці можа быць тут адказам праект пашпарта Новай Беларусі? Тут якраз тое пытанне, што хвалюе беларусаў, і вы ў сваёй прамове краналі яго. Увогуле пытанне вось пашпарта гэта такая балючае пытанне, бо не ў кожнай краіне ёсць нават механізмы, як легалізаваць беларусаў без пашпарту. І гэта не то, што вялікая праблема, але гэта займае шмат часу, каб данесці нашу пазіцыю да кожнай краіны, бо зараз няма такого агульнаеўрапейскага падыходу, хаця я вельмі удзячная за распрацоўку люксембургскіх рашэнняў, якія вось Александр прасоўвае, там апісана добра, з якімі пытаннямі стукаюцца беларусы, і рэкамендацыі канкрэтныя для нацыянальных урадаў, каб яны прымалі да працы гэтай рэкамендацыі. Мы перш за ўсё па пратэрмінаваных пашпартах працуем з краінамі, дзе няма такой магчымасці набыць, напрыклад, пашпарт замежніка, як ёсць у Літве, ёсць у Польшы, то бок тут сітуацыя не крытычная. І, як я казала ў сваёй прамове, некаторыя нордзікі зараз таксама упершыню выдалі гэтыя дакументы беларусам, і такая вялікая праца за гэтым стаіць. Вось ужо партугальская дыяспара да мяне звярнулася, як зрабіць, як у Гішпаніі. І я ім адказваю, што мы, канешне, працуем з партугальскім урадам, але тут вельмі важна, каб і беларуская дыяспара была актыўная, каб дасылалі лісты, каб сустракаліся з мясцовымі ўладамі, з парламентарамі. Амаль у кожнай краіне ёсць група за дэмакратычную Беларусь, якую можна працаваць, якая будзе прасоўваць інтарэсы беларусаў. То гэта шмат баковая праца, і таму калі вы проста сядзіце на попе роўна, то нічога не адбудзецца. І так, калі ў краіны, напрыклад, няма нейкага механізму выдаваць замежныя пашпарты, то мы глядзім у заканадаўства, што можна зрабіць, як беларусам можна дапамагчы, ці на палітычным узроўні, як Германія таксама некалькі гадоў таму выключэнне зрабіла для беларусаў. І тут вельмі важным аргументам з'яўляецца наша праца і над пашпартам Новай Беларусі, што калі у вас няма такога механізму, вось у нас уже ёсць готовое рашэнне, давайте палітычна прымем рашэнне, каб пашпарт Новай Беларусі стаў такім легальным дадатковым дакументам, каб верыфікаваць чалавека, і на падставе пашпарта Новай Беларусі выдалі дакументы. То бок розныя ёсць механізмы, у некаторых краінах увогуле яны адсутнічаюць, але ж будзем працаваць. Сітуацыя цяжкая і ў постсавецкіх краінах, дзе таксама шмат беларусаў, там увогуле цяжка. Але ж пакуль неяк вырашаем, працуем з індывідуальнымі кейсамі. Конечно, задача, каб агульна прыняць нейкія дакументы, каб на ўсіх беларусах распаўсюджвалася, але ж пакуль вось так. Можна удакладніць, што беларусам патрэбна і на месцах быць больш актыўнымі, то есть дыаспары должны самі ініцыяваць гэтыя пытанні, то бок з боку вашага офіса, аб'яднанага пераходнага кабінета і нас, як коордынацыйнай рады, мы павінны это падтрымліваць і прасоўваць далей. Канешне, да. Ведаеце, недастаткова, каб прыехала Ціхановская, абазначыла ряд праблем. Вы разумееце, што іх шмат. І перш за ўсё гэта беларускае пытанне, і пытанне беларусаў за мяжой. І каб падкрепіць, умацаваць неабходнасць тых ці іншых рашэнняў, ужо павінен працаваць парламент. Каб працаваў парламент, ім павінна быць нейкае абгрунтаванне, чаму для іх гэта пытанне важнае. А вось у нас тут стопка лістоў ад беларусаў, у якіх пытанні ёсць, а вось на медыя выходзяць, а вось там зладзілі нейкую экспертную дыскусію па гэтаму пытанню. Это ўсё больш абгрунтаванняў дае для ўраду прыняць тое ці іншае рашэнне. Дзякуй. І наступнае кола пытанняў. Зноў фракцыя «Беларусь», калі ласка. Да, спасибо. Что принцип reclaiming my time в Конгрессе, хотелось бы и в нашей политической культуре применить. Но теперь вопрос. Мне ничего не остается, как вернуться
Светлана Георгиевна, в предыдущий вопрос, потому что мы его прервали. Вы начинали на него отвечать, но не закончили. Вы сказали, что есть доля частного капитала донатами от налоговых льгот в вашем финансировании. Но я совершенно убежден, что это несущественная доля. Давайте предположим, что вы на 95% зависите от западного финансирования, что, опять же, не делает вас независимыми. То есть вы все-таки скорее защищаете национальные интересы стран-доноров. Вопрос, а какие это национальные интересы, где они совпадают с нашими, а где нет? Попытайтесь развернуто, пожалуйста. Послушайте, разные доноры работают по разным направлениям. И те доноры, работа которых направлена на защиту демократии, с теми донорами мы и работаем, потому что эти интересы у нас совпадают. То, что помогают нам, то, что помогают нашим медиа, помогают нашим правозащитникам, помогают нашему гражданскому сектору, это не значит, что мы отрабатываем чью-то повестку. И прекратите не нести вот эту пропагандистскую чушь. Мы работаем на независимую демократическую Беларусь. И то, что нам Европа, раньше США и другие страны помогают, они должны это делать. Они помогают, потому что они с нами солидарны. Они хотят, чтобы белорусы вырвались наконец-то из лапы России и стали... Понятно. Вы считаете, Светлана Георгиевна, они никак не проводят свою политику через донорские деньги и фонды, с которыми с вами сотрудничают? То есть национальные государства не проводят свою политику через доноров? И если можно, если у нас совпадают национальные интересы, ну отлично, тогда нет конфликта. А в чем не совпадают, как вы считаете? Вообще сталкивались с этим или нет? Боже, конкретизируйте свой вопрос, Вадим. Смотрите, 95%. Это вы сказали предположительно. У вас нет таких цифр, пожалуйста, не апеллируйте такими цифрами. 70, 80. Ну, на вас, да. Хорошо, давайте поторопимся. Мое утверждение следующее. Национальные государства через свои фонды влияют на политику фондов. У вас зависимость от фондов полная или подавляющая. Вы, соответственно, проводите национальные интересы других государств, западных государств. Это лучше, конечно, чем Россия и Китай, это намного лучше. Но все-таки эти интересы не совпадают. Если у вас такое же подозрение, и что вы будете делать, чтобы прервать вот эту практику и стать более независимым? Есть ли у вас какие-то методы или вообще стремления такие? Прошу. Нет, у меня нет такого предположения, что мы исполняем политику каких-то других государств, которые, как вы говорите, на какой-то процент обеспечивают через донорские деньги работу офиса. Поэтому инструментов таких быть не может. Дякую. Наступное питание молодого наступа. Да, спасибо. Я, если честно, хотел вернуться к своему предыдущему вопросу, потому что, Светлана Георгиевна, не очень понимаю ваши ремарки по поводу того, что он некорректен. Ваш советник Франк Вечерка недавно абсолютно открыто в интервью, кажется, «Зеркалу» открыто назвал свой уровень дохода. И это абсолютно нормальная, естественная практика. Я не понимаю, почему это может быть non-disclosed. Это не соображение безопасности. Это не соображение риска переманивания сотрудников и так далее и тому подобное. Тем более, что прецеденты уже есть и данные у нас есть, потому что люди говорят об этом открыто. Исходя из этого, я бы еще раз хотел перезадать свой вопрос относительно конкретно вашей ставки, и известно ли вам, какие ставки оплаты существуют в офисе у ваших советников и руководителей отдела? Спасибо. У меня есть право не отвечать на вопросы, я им воспользуюсь. Спасибо. Дякую. Наступне питання, наша справа. Дякую за магчымасць задаць пытанне. Ну, карыстаючыся тым, што з'яўляюся намеснікам кіраўніцы камісіі па адукацыі, пытанне звязанае з еўрапейскім гуманітарным універсітэтам. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт шмат гадоў пазіцыянаваў сябе як універсітэт на выгнанні, а ў апошнія гады гэтае пазіцыянаванне змянілася. Універсітэт цяпер з'яўляецца фактычна звычайнай літоўскай
вышэйшай навучальнай установай. І вось разумеючы складанасць умяшання палітыкаў у пытанні універсітэцкія, пытанні адукацыі, тым не менш мяне цікавіць, як вы увогуле ацэньваеце вось гэтую сітуацыю, калі з аднаго боку па статуце універсітэт ужо не з'яўляецца нейкім такім эмігранцкім асяродкам, не з'яўляецца беларускім нават асяродкам, а па-ранейшаму спрабуе атрымоўваць падтрымку, фінансаванне, выкарыстоўваючы вось гэты былы статус. Мне насамрэч вельмі шкада назіраць, што робіцца з еўрапейскім з гэтым гуманітарным універсітэтам, бо ён заўжды выглядаў як беларускі, і як вы правільна кажаце, што з цягам часу беларускіх праграм становіцца ўсё менш і менш. І вельмі прыкра, што ён так адмовіўся ад беларускіх праграм. І я ўсе гэтыя гады, пакуль была ў Літве, я спрабавала, і я і сустракалася з кіраўніцтвам ЕГУ, і мы спрабавалі там, мягка скажам, неяк паўплываць на кіраўніцтва, каб рэктарам ці такія высокія пасады займалі менавіта прадстаўнікі беларускай супольнасці, бо яны б тады адчувалі сэрцам і душой гэты універсітэт. Але ніякіх змен не адбываецца. Я ўпэўнена, што трэба такая сур'ёзная рэформа ЕГУ, і там павінна быць прынята рашэнне, ці гэта застаецца беларускім універсітэтам, і тады пераважна там павінны быць беларускія праграмы, ці проста, як вы кажаце, у разрад звычайных літоўскіх універсітэтаў. Але, канешне, гэта пытанне павінна падымацца бардом, і калі будзе таксама шмат заяў, прапаноў, лістоў ад беларусаў, што вы бачыце ў гэтым праблему, што беларускасці там няма ніякай, то гэта таксама можа паўплываць на і хуткасць прыняцця рашэнняў, і можа нейкіх змен у гэтай навучальнай установе. Я, конечно, як палітык не маю права ўмешвацца і публічна там нешта крытыкаваць, але ж на сваім узроўні я пыталася нешта зрабіць. І вось апошні рэктар, які быў з Польшы, ён вельмі канструктыўна падыходзіў да рэфармавання, але ж ён потым хутка зышоў. Але ж пытанне так, яно вострае, і яго, конечно, трэба было вырашыць. Дзякуй вялікі. У працяг літаральна наконт ініцыятывы беларускай стварэння універсітэта даследчага імя Валовіча. Вось як вы ставіцеся да гэтай ініцыятывы, і што у сувязі з тымі праблемамі, якія сёння ёсць у ЕГУ, можаце сказаць у дачыненні да універсітэта Валовіча? Дзякуй. Мы падтрымуем усе ініцыятывы, якія тычацца ўзмацнення беларускасці, ўзмацнення менавіта там беларускай адукацыі, і таму, канешне, працуйце, калі вы бачыце, што такая магчымасць ёсць, і нейкія перашкоды не спыняць гэты праект, то я б падтрымала, канешне, яго. Дзякуй. Дзякуй вялікі. І наступнае пытанне, каманда Латушкі і Рух за свабоду. Ці працуе? Да, працуе мікрафон. Трошки узурпаваў я сёння ролю спікера ад фракцыі, задаю пытанне па тых тэмах, што мы загадзя абмяркоўвалі, але бачу, што ў нас жадаючыя ёсць і сяброў, якія тут прысутнічаюць. Віталь, калі ласка, тады мікрафон толькі трымай. Добрый день всем. Слышно меня так? Я бы хотел сразу представиться. Виталий Локотко. Я так само былый доброохотник и являюсь волонтером той инициативы, которую вот вы сегодня говорили. Это инициатива белорусов в Украине «Сустрача». Во-первых, я хотел бы вас поблагодарить, чтобы вы вспомнили о ней и сказали о ней, потому что пункт незломности — это не только что они делают. Перед этим мы... выбачаюсь. Перед этим так получилось, что мы встречали наших политзневоленных, которые были вывезены в Украину и находились в постоянное время,
пока они были на территории Украины, мы находились при них. Но, к сожалению, позже я вижу информацию довольно искаженную, которая была представлена в СМИ, которая была представлена от наших некоторых белорусов, что там происходило в Украине с нашими политзаключенными. И из этого у меня возникает вопрос. Вы готовы, либо вы хотите слышать альтернативную информацию от белорусской диаспоры Украины? И если да, то как нам это сделать технически? Я вам хочу сказать, что мы очень долго пытались как-то общаться с разными организациями, белорусскими организациями в Украине. Мы организовывали звонки. Представители миссии, которые мы там тоже пытались организовать, тоже хотели с каждым пообщаться. Там тоже есть свои особенности. Не все со всеми дружат. И всех вот как-то объединить и скоординированно работать, к сожалению, пока так не получается. Я очень надеюсь, что мы будем двигаться в верном направлении, потому что такая координация нужна. И я, конечно, бы хотела слышать белорусскую диаспору в Украине. Я очень надеюсь, что у меня получится в визите встретиться со всеми организациями вместе, потому что я вижу, на самом деле, вот такие совместные встречи, они имеют более благоприятный эффект, чем когда ты встречаешься с отдельностями, там кто-то друг на друга жалуется, а когда они вместе, они обычно говорят конструктивно и хотят работать, а не жаловаться друг на друга. Для меня это очень такой положительный признак. Я очень надеюсь, что в подготовке к моему визиту наша команда Outreach свяжется со всеми известными организациями в Украине, в Киеве в частности, смотря как наша программа будет выстроена, и мы сможем встретиться, обсудить, высказать претензии, где нам не хватает супрацы. Я знаю, что вы очень хорошо работаете с представителем по социальной защите с Ольгой Зазулинской. Она, да, у вас там волонтерила. Не очень, да? Ну вот странно, потому что она очень, она же в этом центре незломности тоже и волонтерила, и приезжала, и я сама и донатила деньги на тот объем помощи, который Ольга туда везла. То есть там надо учитывать, конечно, свои особенности каждой диаспоры. Но опять же повторюсь, что очень хотела бы, чтобы было больше координации. Я помню эти наши встречи в Zoom, когда пытались разговаривать конструктивно, и где-то кто-то на кого-то жалуется, то не так, это не так. Что объединяет, это общие задачи. Вот когда вывезли людей, я уверена, что там и были и вы, и другие организации пытались помочь, кто там кого куда не пускал, я не знаю. Вот. И тогда это все намного эффективнее, как это сработало в Варшаве, за что огромное спасибо, как это сработало в Литве. Все было и подготовлено, и все свою долю, свое участие вносили. Поэтому давайте на приезд мы сорганизуемся и просто не отказывайтесь, даже если вы какую-то другую организацию не любите, все равно приходите на созвоны, все равно приходите на встречи. Но люди должны разговаривать. Вон видите, меня Вадим не особо жалует, но вот мы сидим и мило общаемся. Дякую велике. Наступне питання, фракція «Європейський вибір». Ось я хочу якраз у догон гэтага пытання, якое агучыў Віталь, мой пабрацім, запытаць. Вось вы сёння казалі пра тое, што Ольга Зазулінская не паспела, на жаль, сюды даехаць, она яшчэ, можа, ў пуці з Украіны вяртаецца. Вось у меня з нагоды гэтага ёсць пытанне. Ці маглі б вы падрабязней распавесці пра тую працу, якую яны рабілі і робяць у гэтых паездках ва Ўкраіну, бо я ведаю, што это не першая іх паездка і не першыя кантакты з украінскім бокам. Хацелось бы больш падрабязнасцей, каб разумець, на якім стане сёння стасункі беларускіх дэмакратычных сіл з украінскім бокам і ў тым ліку з тымі дыаспаральнымі структурамі і вайсковымі структурамі беларускімі ва ўкраіне ад вашага офіса і у аб'яднанага пераходнага кабінета. І удакладняючы вопрос, што вы чакаеце ад нас,
каб мы як каардынацыйная рада дапамаглі ў вырашэнні гэтых пытанняў. Дзякуй. Ну, перш за ўсё, калі вы закранулі Ольгу Зазулінскую, то мы разумеем, што ў яе мандат гэта сацыяльнае пытанне. Ольга сустракаецца з добраахвотнікамі, спрабуючы перш за ўсё сабраць спіс патрэб, якія ёсць, спіс праблемаў, каб мы патэнцыяльна маглі бы дапамагчы вырашыць, ці не маглі бы, сказалі, што не можам. Яна сустракаецца з беларускімі арганізацыямі, таксама каб скаардынаваць працу менавіта па сацыяльнай дапамогі. Забірае інфармацыю, колькі, напрыклад, там дзетак у сацыяльна як это называецца, ну, людзі ў сацыяльна цяжкім стане, напрыклад, беларусы менавіта. Яна збірае інфармацыю, каб у нас была гэта агульная карціна. І у кожнага прадстаўніка кабінета магла бы быць свая задача, свая функцыя ў стасунках з Украінай. У Палыча, напрыклад, гэта па прыцягненню да адказнасці, у гаспадара Баркоўскага гэта ўзмацненне нацыянальнай ідэнтычнасці, і мы можам шмат чаго пачарпнуць з украінскага боку. Палітычныя стасункі, гэта палітычныя стасункі, пытанне бяспекі. Вадзім Кабанчук адказвае там і Белпол вельмі добра мае добрыя адносіны з украінскім бокам. Ну, функцыі розныя і вынікі могуць быць розныя. Што мне патрэбна ад Координацыйнай рады, гэта каб вы таксама паспрабавалі сабраць інфармацыю, што патрэбна зрабіць ва ўкраіне, не проста сістэматызаваць, і каб у каардынацыі працавалі з іншымі структурамі, якія таксама робяць гэту працу, каб гэта было скаардынавана і не рабілі адну і тую ж працу разам. Мы, канешне, будзем сустракацца і з парламентарыямі. Тут таксама можна вашыя прапановы для парламенту Украіны, і там ёсць група за дэмакратычную Беларусь, каб пры гэтай сустрэчы, можа, больш нейкія стасункі панэтворціліся, больш стасункі наладзілі, каб ужо потым далей шчыльней працаваць. Ну, то бок, мне ўвогуле патрэбен такі абагульняючы дакумент, наша стратэгічнае бачанне супрацоўніцтва з Украінай па розных пытаннях, па розных накірунках. І калі б, я так разумею, што будзе створана працоўная група па арганізацыі гэтага візіту, і адказныя па сувязям з грамадзянскай супольнасцю адказная Светлана Шацеліна, па ваенным накірунку больш адказны Вадзім Кабанчук, то бок вы можете ў гэту групу ўступіць і там ужо скаардынавацца, чаго бракуе і што б вы маглі рабіць. Дзякуй. Дзякуй. І наступнае пытанне, фракцыя беларусы, калі ласка. Спасибо. Светлана, вы на международных площадках до сих пор ссылаетесь на то, что белорусы борются внутри страны. Имеется в виду силовое сопротивление. То есть есть там подполье, есть партизаны. Это выглядит, мягко говоря, преувеличением, но я подозреваю, что такое упоминание сопротивления помогает поддерживать репутацию и даже допуская финансирование. Вы не могли бы, не раскрывая имен, объяснить, о каком подполье, о каких партизанах идет речь? Или все-таки это преувеличение? Конечно, Вадим, это не преувеличение. Если вы бы больше интересовались белорусами и ситуацией в стране, вы бы об этом знали. Возможно, даже у вас есть какие-то контакты до сих пор с людьми в Беларуси, которые могут вам дать какую-то информацию. Она была бы очень ценна, если бы вы с ней в этой информации делились. Люди подпольно делают очень много. То, что наши медиа владеют какой-то информацией внутри белорусской, это доказательство того, что там все еще работают подпольно журналисты. Наши белорусские ассоциации чугунки, железнодорожников, да, они получают информацию от своих источников там. То, что эта информация выдается, то, что мы понимаем, что привезли, что увезли из Беларуси, это очень ценный ресурс для новых санкций, для координации с нашими демократическими партнерами. То, что
Павлу Павловичу приходит информация, каким образом обходятся санкции. Извините, пожалуйста, все-таки вы имели в виду силовое сопротивление, партизан прямо. Нет, это вы себе придумали, что я имею в виду силовое сопротивление, Вадим. Ну, на международных площадках так это звучит. Мы поняли, что вы... Я говорю, что есть подпольный Сейчас ответили. супротив Беларуси. Если вы прочитали это как военное, то это ваши проблемы, потому что я имею в виду, что... Я не могу общаться с Вадимом, потому что он меня перебивает. Я сейчас не нахожусь в парламенте США. Вадим, задавайте вопросы по списку, как у нас идет по кругу. Уточняющие вопросы вы задали, получили. Это нормально, ответ, уточняющие поэтому... вопросы задавать в течение дискуссии. Извините, Ну, но это просто нормально. Это нормально задать один уточняющий вопрос, а не постоянно перебивать выступающего уточняющими 4, 5, 6 вопросами. Я не понимаю, почему мы сейчас это обсуждаем, если честно, на слушаниях. Видите, мне ничего не остается, как подчиниться. Поэтому я предлагаю вам, если вас не устраивает ответ, 30 секунд комментария, и переходим к вопросу молодого наступа. Да, спасибо. Я бы хотел вернуться к нашей дискуссии небольшой о планах, последовательности действий и необходимости ждать окна возможностей. А в вашем представлении окно возможностей — это что? Как это выглядит конкретно? Как вы его видите? Что в вашем представлении, либо если вы, может быть, об этом не думали, как бы вы могли бы описать это окно возможностей, и когда оно появится, что конкретно офис будет делать, когда это произойдет, и за пределами Беларуси, и относительно белорусского общества? Спасибо. Ну, давайте я вам приведу один из возможных сценариев окна возможностей. Мы все понимаем, что всякое может быть, и в России может много чего случиться, но в целом самое очевидное, что мы видим, это переговоры по окончанию войны в Украине. И после этого окончания фокус наших зарубежных партнеров может опять сместиться на Беларусь. Да, то есть будут более интенсивные сотрудничества с демократическими силами. Вот, тот же трек, который мы продвигаем с американцами по просуванию, по продвижению круглого стола с режимом в Беларуси. То есть это может быть тот момент, когда, значит, с украинским вопросом разобрались, Россия отвлечена на свои дела и особо не хочет, не может вмешиваться. Мы все видели, как в критической ситуации Россия реагирует на своих союзников, та же Сирия, когда она не приходит спасать руководство страны, скажем так. В этот момент вот эта идея национального диалога, она может приобрести вот видимое очертание, что с помощью наших союзников, посредством вот медиации какой-то, мы можем сесть за стол переговоров с представителями режима по укреплению независимости Беларуси, по остановке репрессий, по следующим шагам, что можно сделать в стране, чтобы спасти ее от полного поглощения России. Мы, когда говорим вот об этом окно возможностей, опять же говорю, это не будет какой-то прям вот один момент, за один момент все изменится. Когда мы на круглом столе, это тоже не значит, что мы сели чинно, мирно за круглым столом и мы сидим, переговариваемся. Есть много, перед этим может быть много консультаций, встреч на разном уровне. Возможно, будет какая-то коммуникация уже с Европой, если, например, остановятся репрессии. Ну, вот остановятся репрессии, тоже окно возможности поговорить, потому что очевидно, что раз репрессии остановлены, значит режим заинтересован в расширении, в обновлении каких-то связей с Европейским Союзом. То есть, ну вот такое, здесь нет такого, прям, знаете, ответа в два предложения. Возможно, оно звучит немножко абстрактно. Я вам еще раз говорю, не может быть четкого плана вот 1, 2, 3 по Беларуси. Потому что на каждый пункт будет влиять десятки разных событий внутри страны и за рубежом. Дякую. Хорошо, а можно очень еще одно питание у протяг, так? Да, конечно. Очень быстро. То есть, если ситуация, допустим, в Украине меняется, появляется вот это условное окно возможностей, а режим отказывается садиться за стол переговоров, что тогда?
Режим отказывается садиться за стол за стол переговоров, это значит, что не созданы те условия, при которых режиму больше ничего не остается делать. Значит, не дожали. Значит, наши европейские партнеры должны понимать, что Беларусь продолжает быть плацдармом для возможных следующих нападений на ту же Украину, потому что, не знаю, будут выполняться договоренности или нет, какие будут гарантии даны Украине. Лукашенко является... Тут тоже много зависит, что потом будет с Россией. Будут санкции сниматься, не будет. Если в результате окончания войны в Украине это только укрепит Россию, что, я надеюсь, не произойдет, то мы, конечно, можем забыть и о переговорах, и это зафиксирует статус-кво в Беларуси на многие-многие годы. Опять же, это не значит, что надо опускать руки. Есть, как говорю, биологические причины, которые тоже привнесут изменения в Беларусь, но опять же их не надо ждать. Забудьте вообще это слово. Это надо работать, надо брать ответственность и не забывать, какие мы ставили себе цели и продолжаем ставить. То есть всякое может быть. Может быть так, что, все, кажется такая ситуация, что политзаключенные остаются на месте, Россия пригребла Лукашенко, Лукашенко рад служить, да, сделать мало что можно внутри страны. Но это не значит, что нам надо расходиться. Кто будет представлять белорусов, которые хотят перемен? Или мы что, можем себе вообразить, что вдруг белорусы все будут согласны внутри страны, что, прекрасно, хорошо, мы теперь под Россией, Лукашенко остается там во владе и политзаключенные на месте. Но это все равно будет бурление, это все равно будет супротив. Сколько чиновников общаются подпольно, скажем так, с нашими структурами, докладывают обстановку внутри системы. Там ужас, что происходит. Я понимаю, что сейчас режим кажется монолитным, значит, выстроил эту систему на гвалте, на репрессиях, там где-то там порвалась, закладочку наложил. Но как только где-то что-то зашатается, это все рухнет. Система сильная только в пропагандистских роликах. Дзякуй вялікі. І я прапановваю спыніцца, абвесціць перапынак і наступнае кола пытання ўжо пачаць з фракцыі «Наша справа», бо па графіку у нас скончылася сесія пытанняў і адказаў, другая частка. Я аб'яўляю абедзены перапынак.
Працягваем нашу працу, пераходзім да наступнай сесіі пытанняў і адказаў. У нас мінулае кола спынілася на фракцыі «Наша справа», і таму пытанне ад фракцыі «Наша справа» апошняе з заяўленых, дарэчы. Дзякуй. Спадарня Святлана, пытанне такое. Здаецца, ўжо гэта абмяркоўвалася і некалькі месяцаў таму. Ці падтрымалі бы вы стварэнне больш шырокай камунікацыйнай пляцоўкі, у якую маглі б увайсці не толькі каардынацыйная рада, АПК, офіс, напрыклад, але таксама і платформа незалежных дэмакратычных партыяў і грамадскіх арганізацыяў беларускіх для каардынацыі сумесных дзеянняў і можна, магчыма, выпрацоўкі стратэгіі пасля. Дзякую за пытанне. Я лічу, што найлепшая пляцоўка для каардынацыі гэта каардынацыйная рада, і яшчэ ствараць дадатковыя палітычныя структуры, на мой погляд, не трэба. У нас ужо зладжаная сістэма, дзе могуць і прадстаўнікі грамадскага сектару і прадстаўнікі партыі ўдзельнічаць, таму я не бачу ніводнай прычыны, навошта рабіць яшчэ пляцоўкі нейкія. Дзякуй. Дзякуй. Наступнае пытанне каманды «Латушкі», «Рух за свабоду». Дзякуй. Хацеў бы перайсці ад тэмы каардынацыйнай рады да АПК непасрэдна. Ну, можа быць, на мяжы тут взаемадзеяння якраз такі. І пра вось гэту нашу гісторыю зацвярджэння прадстаўнікоў у кабінеце. Пачыналі, як памятаеце, было прызначэнне, пасля каардынацыйная рада магла правесці слуханні, спытаць і неяк выказаць сваю ацэнку. Адбыўся пэўны прагрэс, і зараз мы маем магчымасць кандыдатуры, якія ўжо прадстаўленыя, зацвярджаць, галасаваць па іх, ці не зацвярджаць. І от што можа быць далей на шкале гэтага прагрэса? То есть ці магчыма перайсці да сітуацыі, калі каардынацыйная рада можа самастойна вылучаць прадстаўнікоў і прымаць рашэнне, большасцю іх зацвярджаць у складзе кабінета. Ну, магчыма, калісьці можа быць сітуацыя, калі і кіраўніка ці кіраўніцу кабінета таксама магла бы вылучаць каардынацыйная рада. Як вы бачыце, ці магчыма такі прайсці шлях? Не, ну увогуле пра то, што каардынацыйная рада можа вылучаць прадстаўнікоў, ну гэта ўжо у нас, я думаю, што зафіксавана. Канешне, і прадстаўнік павінен быць адпаведны сваім прафесіянальным здольнасцям і па пытаннях бяспекі аб'яднанаму пераходнаму кабінету, але ж у вас ёсць усе інструменты, каб вынесці гэтае пытанне на абмеркаванне ў каардынацыйнай радзе, і, канешне, супольнымі намаганнямі можам, калі ёсць такая мэта дабіцца гэтага, то давайце рухацца ў гэтым накірунку. Дзякуй. І еўрапейскі выбар, наступнае пытанне. Так, у нас пытанне наконт палітычных партій, бо, як вы ведаеце, яны ўдзельнічаюць у розных парламенцкіх дэлегацыях, але не з'яўляюцца сябрамі каардынацыйнай рады. Як вы лічыце, это нармальная практыка, ці яны павінны, ці лепш бы для іх было прайсці праз працэдуру выбараў каардынацыйную раду, каб праз гэту пляцоўку ўдзельнічаць у гэтых парламенцкіх сустрэчах? Ну, я думаю, што адно другому не супярэчыць. Кожны чалец нейкай партыі могуць працаваць і ў накірунку сваёй сястрынскай партыі, напрыклад, у парламенце ці нацыянальных парламентах, і ў той жа час удзельнічаць у каардынацыйнай радзе, каб не быць такім абасобленым ад агульнай пляцоўкі, дзе праца больш за ўсё каардынуецца і ёсць магчымасць камунікаваць з беларусамі. Таму яны нічога нікому не павінны, але ж я, канешне, б заклікала менавіта партыйцаў удзельнічаць у каардынацыйнай радзе, бо гэта каардынацыйная рада была створана менавіта для таго, каб быць такім протапарламентам, а у парламентару вельмі вялікі досвед, як працаваць у такіх умовах. Былі вельмі карысныя. Можна я яшчэ скарыстуюся 30 секундным удакладненнем. Я ведаю, што гатуецца ваш візіт у Кіеў.
Я б вельмі вас прасіў уздымаць пытанне двух беларускіх вайскоўпалонных. Я разумею, што ў той сустрэчы, якая была не вельмі працяглая з Владимиром Александровичем, у вас не было часу вельмі добра абмеркаваць усе пытанні, але я вас вельмі прашу, каб вы гэтыя пытанні ўзнялі і каб яно атрымалось на должным узроўні, бо мы з 22-го года не ведаем аб лёсе гэтых беларускіх сапраўдных герояў. Дзякуй. Канешне, я ўздыму гэта пытанне менавіта пра гэтых двух асоб, але мы павінны памятаць, што ў нашы беларускія добраахвотнікі знаходзяцца таксама ў палоне і расійскам, і ўвогуле гэта на заканадаўчым узроўні павінна быць прапісана, што грамадзяне іншых дзяржаў прыроўніваюцца да военнапалонных украінскіх, і гэта пытанне трэба падымаць таксама і ў парламенце, і ў адпаведных міністэрствах. Таму, канешне, будзем займацца. Але ж можа нейкія вось прапановы там у пісьмовым выглядзе можна таксама даслаць ці далучыцца да працоўнай групы па візіту. Дзякуй. Дзякуй. І наступнае кола пытанняў. Блок фракцыя беларусы. Добрый день. Дзякуй за гэтую магчымасць задаць пытанне. Андрей Ягораў, фракцыя беларусы. Напэўна, некаторыя рэчы з'яўляюцца небачнымі. Вось, напрыклад, тое, што тут адбываецца зараз, нягледзячы на баннеры, якія там стаяць, арганізавана пры непасрэднай падтрымцы ўсёй тэхнічнай арганізацыі з боку нашага блоку. Я вельмі хочу падзякаваць тым людзям, якія зрабілі ўсю тэхнічную працу па арганізацыі гэтай падзеі, уключна з памяшканнем і ўсім, што вы тут бачыце. Наша фракцыя ўсяго 30 пытанняў хацела задаць вам, і мы б хацелі задаць іх усе, нягледзячы на тое, што мы 12 пытанняў задалі. Тое самае, небачнасць пэўных працэсаў, мажліва, прывяла да таго, што вы не вельмі падтрымлівалі выбары у гэты склад каардынацыйнай рады, якія былі арганізаваны мінулым складам каардынацыйнай рады, які вы характарызавалі даволі негатыўна. Але гэтыя выбары адбыліся на вышэйшым унікальным узроўні. Мы атрымалі усе, у прынцыпе, міжнародныя рэкамендацыі ад міжнародных назіральнікаў пра тое, што гэтыя выбары адпавядалі міжнародным стандартам. Нягледзячы на нашы ўмовы, мы гэта зрабілі. І вось гэты негатыўна характарызаваны вамі склад каардынацыйнай рады зрабіў тое, што вось лепшы склад каардынацыйнай рады у дадзеным выпадку атрымаўся. Таму это каментар. Пытанне такое. Спадарыня Святлана, якія палітычныя функцыі каардынацыйнай рады як прадстаўнічага органу вы бачыце ў адносінах да трох сутнасцяў? Першае, да беларускай грамадзянскай супольнасці, у шырокім сэнсе, што гэта значыць каардынацыйная рада і функцыі адносінах паміж каардынацыйнай радай і грамадзянскай супольнасцю. Другое, паміж вашым кабінетам і каардынацыйнай радай, у чым функцыі палітычнай каардынацыйнай рады, і у дачыненні да вас, як да нацыянальнай лідаркі і главы кабінета. Дзякуй. Так, давайте пачнем спачатку. Для мяне, як для нацыянальнай лідаркі, палітычная роля каардынацыйнай рады выглядае так, што мы стварылі устойлівыя палітычныя структуры, якія здольныя працаваць разам. То бок гэта паказвае, што беларусы сазрэлі да таго, каб самаарганізоўвацца і прасоўваць нашы палітычныя рашэнні далей. Да, я просто хотела, калі адказваю вам, таксама, каб вы не сидзелі ў тэлефоне. Я не сидзеў у тэлефоне, я просто глядзеў, што адбываецца у свеце. А вы працягнеце, таму што... Конечно, я працягну, просто мне таксама непрыемна, што я вам... Выбачайце, зазірнуў, гэта не значыць, што я вас не слухаў. Палітычная каардынацыйная рада і аб'яднаны пераходны кабінет. Я б хацела, каб у аб'яднаны пераходны кабінет паступалі прапановы ад каардынацыйнай рады, якія былі сумесна выпрацаваныя фракцыямі, рэзалюцыі для выканання. Хаця ў нас вельмі, ведаеце, абмежаваныя магчымасці, але я з радасцю хацела бачыць усе гэтыя дакументы, бачыць, што каардынацыйная рада працуе. Зноў хачу падкрэсліць, што некаторыя чальцы фракцыі і
і камітэты працуюць у цеснай сувязі з АПК па розным рэформам, па заканадаўствам, і гэта я вельмі вас за гэта ацаню. Што тычыцца Координацыйнай рады і грамадзянскай супольнасці, ну тут відавочна, што грамадзянская супольнасць, што Координацыйная рада гэта пляцоўка, дзе могуць быць пачутыя прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці у вельмі шырокім сэнсе, могуць непасрэдна ўдзельнічаць у Координацыйнай радзе, а могуць праз чальцоў, праз механізмы, які ў вас ёсць, перадаваць свае пажаданні, і просьбы, там нейкія пытанні падняць, распрацаваць яго, то бок тут усё відавочна. Я могу откомментовать, так? 30 секунд. Ну, то бок, наколькі я чую з вашага адказа, вы бачыце Координацыйную раду выключна як камунікацыйную пляцоўку і кансультатыўна-дарадчы орган. Мне падаецца, для развіцця і нават сённяшняга стану Координацыйнай рады, як для прадстаўнічага органу, гэта недастаткова. Дзякуй. Дзякуй. Наступнае пытанне, моладзевы наступ. Да, спасибо. Я бы хотел на самом деле продолжить вопрос, заданный Андреем, скорее в его духе. То есть в платформе 2025, в которой закреплены принципы взаимодействия ОПК, ОСТ и Координационного совета, указано, что ОПК является подотчетным Координационному совету. Поэтому никакое взаимодействие не может происходить, если мы говорим о подотчетности, если мы имеем ее в виду, без возможности влиять на эти решения, не просто выражая свое мнение, но в том числе их отменять, либо их ветировать. Как вы видите возможный механизм такого ветирования со стороны КС и возможность его принятия в ОПК? Потому что очевидно, что слушаний сейчас недостаточно для того, чтобы орган был подотчетен. Это просто формат ответов на вопросы, как это уже было видно в слушаниях ОПК, которые были в этом году, в прошлом году. Спасибо. Может, кто-то мне переформулировать вопрос, чтобы я его поняла? Я так разумею, што маецца на ўвазе, што Координацыйная рада павінна мець больш паўнамоцтва пры прыняцці справаздачнасці аб'яднанага пераходнага кабінета і яго прадстаўнікоў. То бок ці там зацвярдзіць, ці не зацвярдзіць, ці ветаваць некаторыя рашэнні пры прызначэнні таго ці іншага. Так, тут пытанне ў тым, што калі мы кажам пра нейкую падсправаздачнасць, то бок есть нейкая вертыкальная сувязь у любым выпадку. І Координацыйная рада, так, мы ведаем пра выпадкі, калі офіс Светланы Ціхановскай, так, ці АПК кіруецца нейкімі рэзалюцыямі Координацыйнай рады, але збольшага гэта заўсёды рэзалюцыі большасці, так, парламенцкай, то бок гэта ўсё яшчэ пэўны погляд на рэчы. Меншасць нічога не ўплывае, але окей, як бы змірыліся. Але колькі агулам разоў было, што АПК, так, прыходзіў зацвердзіць нейкую стратэгію Координацыйную раду, а не як бы наадварот. Таму што калі ідзе вертыкаль, то як бы калі мы можам нешта прыняць, то мы можам і адмяніць, так, ці не даць гэтаму адбыцца. Але да нас так ні разу і не прыходзілі. Таму пытанне, як бы, дзе вы бачыце ролю Координацыйнай рады у гэтым коле, так, у гэтым нашым трыедзіным коле, калі, напрыклад, у наступных выбарах, так, Координацыйная рада не будзе такой ужо спрыязнай офісу, так, калі большасць будзе там іншыя стратэгіі падтрымліваць і гэтак далей, ці не стане гэта неяк замінаць. Ну, я хочу адзначыць, што, канешне, у нас ёсць рэгламенты, усе гэтыя паперкі, мы ўсе аднаму падсправаздачныя, бо не бывае у той сістэме, якая не дзяржаўная, дзе няма тых інстытутаў, тых механізмаў там нейкай абароны ці наказання, нармальна функцыяваць. І таму гэта не значыць, што аб'яднаны пераходны кабінет павінен усё рабіць, а Координацыйная рада толькі прымаць праваздачу. Мы, калі ў сваёй працы, мы спадзяемся на кожнага з вас, на вашу працу таксама.
Вы не можете толькі спытваць і казаць, што рабіць Паўпалышу ці Ольге Зазулінскай. Яна павінна ведаць, што калі ёсць нейкая праблема, яна можа звярнуцца да вас, і вы знойдзеце магчымасці, каб ёй дапамагчы з тым, тым і тым. Ну не можа гэта так працаваць. І давайте не будзем казаць, што АПК усім абавязаны, а Координаційная рада толькі рэзалюцыі выдаюць. Не, спадарства. У нас ва ўсіх ёсць адказнасць перад беларусамі і перад Беларусю. Я разумею, што у вас ёсць нейкі там унутраны канфлікт у Координаційнай радзе. Большасць, меншасць, зараз большасць, кажаце, больш прыязні для мяне ставіцца. Калі будзе такой расклад сілаў, хаця ввогуле не разумею, чаму мы вось так вось супраць адзін аднаго, не разумею. Але ж калі будзе большасць непрыязная, як вы кажаце, не ведаю, асабіста да мяне ці да АПК, то ўсё роўна вы будзеце рабіць нейкую працу, вы будзеце рабіць працу для Беларусі. Я так разумею, што вы маеце на ўвазе нейкую рэзалюцыю, прымеце ці прыме гэтую рэзалюцыю ў працу аб'яднаны пераходны кабінет? Ну, канешне, прыме. А вы чаму не прыходзіце да нас, каб спраўдзіць ваши стратэгіі? Узгадніць маецца на ўвазе. Гэта такой дзецкі садок, вы да нас не прыходзіце, а мы да вас не прыходзім. Калі ёсць патрэба, я некалькі разоў казала, давайте мы зробім, калі я спрабую сустрэцца з фракцыямі, не заўжды я атрымліваю адказ. У тых няма часу, тыя не хочуць. Вось гэтае слуханне, гэта форма, як вы кажаце, справаздачнасці. Можна все, што заўгодна, я заўжды гатовая з вами паразмаўляць. Год таму я попросила, калі ласка, знайдзіце мне кандыдата на пасаду прадстаўніка па нацыянальнай бяспекі. Ніводнага, ніхто. У вас так шмат цудоўных людзей, так шмат прэтэнзіяў, што вось Ціхановская набірае, не ўзгадняючы. Я ж, калі ласка, прапаноўвайце. У нас шмат дзейнасці, якой можна займацца. Я магу так сказаць, чаму вы да мяне не прыходзіце, а вы чаму вы да мяне не прыходзіце? І вось моя каманда і каманда ПК таксама кажуць, што звяртаюцца да Координаційнай рады, але ж потым трэба месяцамі некага адказу чакаць, ці ўзгаднення, ці яшчэ што. То бок мы зараз аднаму можам колькі заўгодна прэтэнзій прад'яўляць, так, але ж гэта ніяк не паспрыяе нармальнаму каманднаму духу. Таму Адзінае, што я зазначыў у якасці каментара, што ўсё ж такі Координаційная рада па выніках слуханняў АПК галасуе за таго ці іншага прадстаўніка за заключэнне. Калі яна не падтрымае, гэта своеабразны ўплыў на тое, як гэты чалавек працуе. То бок на кадравыя рашэнні, так ці інакш, Координаційная рада ўплывае. Яна не прызначае, не здымае, але ўплывае. Як гэта, напрыклад, было ў кейсе Азарова, Координаційная рада не зацвердзіла яго, і ён страціў сваю пасаду. Таму ўплыў ўсё ж такі ёсць. Я бачу інтэнцыю, просто так разумею, чтобы гэты ўплыў павялічваўся, але гэта ўжо унутраных палітычных кансультацый пытанне, але так ці інакш такі ўплыў ёсць. Можа быць, тут больш пра абмеркаванне стратэгіяў, стратэгічных падыходаў. Дзякуй. І у нас мы по следам комментарий. Так, 30 секунд, так, калі ласка. Вопрос не так поняли. Во-первых, здесь нет ситуации, когда кто-то против кого-то и кто-то на кого-то настроен. Это командная работа, да, понятно. Но если УПК приходит к Координационному совету с просьбой, что... Гук пропал. Гук пропал, вас не слышно. Или предлагает чем-то помочь. КС считает вопиюще неверным, а у КС должна быть возможность для того, чтобы повлиять на то, что это решение, которое является, по мнению КС, вопиюще неверным или неправильным, не было принято. Потому что если этого механизма нет, КС является исключительно обслуживающим органом. И ни о каком взаимодействии, подотчетности речь не идет. Давайте работать, окей, но у нас должна быть возможность влиять на эти решения. Тогда это будет сотрудничество. Спасибо. Дякую. І у нас... Ви ж регламент супраці приймали при вас, так? Регламент супраці ОПК? Так. При гэтым складзе, так, у РГ, вось гэты фармат супрацы у РГ, пратакол узаемадзеяння ўжо гэтым складам прымалася. То бок там недастаткова механізмаў уплыву, так? Ну, так. Я так разумею, што некаторыя фракцыі лічаць, што недастаткова. Магчыма, так.
Вось. Наступнае пытанне. У нас ужо падыходзіць к канцу зафіксаваная колькасць пытанняў, якое было азначана як 60 пытанняў. І наступнае пытанне фракцыя «Наша справа». Так, дзякую за магчымасць задаць пытанне і за недыскрымінацыю па колькасці магчымасці задаваных пытанняў нашай фракцыі. Светлана, вось у нас такое да вас пытанне. Ці лічыце вы расійскую гібридную агрэсію супраць Беларусі сёння галоўнай экзістэнцыйнай пагрозай існавання беларускай нацыі? Маецца на ўвазе агрэсія, которая сёння тут і цяпер знішчае там нашу культуру, адукацыю, мову, медыю, рэлігію, спрабуе выкарыстаць рэлігію. Калі адкажыце просто так ці не. Калі так, то назовіце вось 3 конкретныя дзеянні вашага офіса за апошнія 12 месяцаў, которые былі б накіраваны на супрадзеянне гэтай расійскай гібриднай агрэсіі, которая вядзецца ўнутры Беларусі. Дзякую за адказ. Конечно, адказ так. Я лічу, што гэта магчымасць Расіі ўплываць у Беларусі не толькі на ваенную сферу, але і на медыа, і на адукацыю, і на нацыянальную ідэнтычнасць, яна вельмі дастаткова крытычная. І, канешне, гэта мы не можам супрастаяць усяму у Беларусі, але ж, напрыклад, тое, што альтэрнатыўныя медыа працуюць на беларусаў унутры краіны, гэта супрадзенне гэтай расійскай гібриднай атакі ў сферы медыа. Я вельмі ўдзячная нашим беларускім медыа, асабліва тым, якія транслююць на беларускай мове. Я хочу сказаць, я пэўнена, што вы ўсе ведаеце гэтыя лічбы, што да 70% усіх патрабіцелей, усіх гледачоў наших беларускіх медыа, яны знаходзяцца ўнутры Беларусі. Далей, значыць, што тычыцца беларускай культуры, якая таксама знішчаецца і гісторыя перапісваецца, я таксама хочу падзякаваць тым беларусам, якія працуюць у гэтым накірунку, якія захоўваюць гісторыю, тлумачаць яе такім вельмі простым, доступным языком беларусам унутры краіны. Вы ж ведаеце, што калі беларусы ёсць такія выпадкі, размаўляюць на беларускай мове, гэта такая чырвоная картка для гэбэшнікаў, для міліцыянтаў, што гэта ненадзейны чалавек і трэба яго праверыць. І таму людзі збіраюцца на кватэрніках беларускіх і п'юць беларускія песні, то бок мова стала такім спосабам супраціву. Па ваенцам нічога зрабіць не можам. Па эканоміцы, канешне, Лукашенко больш і больш штурхае нашу краіну ў залежнасць ад расійскай эканомікі. І я ўдзячная прадстаўніцы па эканомікі Алексея Ражніченка, што яна распрацавала дакумент, які вельмі добра адлюстроўвае, якія будуць выгады так, ад нашай еўрапейскай будучыні, і што нават гэты цяжар, калі будзе рэзкае сканчэнне дармовага газу і нафты ў Беларусі, гэта можна таксама пераадолець, і яна дае канкрэтныя крокі, як гэта можна зрабіць. То бок, такім спосабам можна гэтаму супрадзейнічаць не ва ўсіх сферах. Бацькі могуць проста адукаваць дзетак на беларускай мове дома, пакуль яны там прамываюць мазгі ў школках, расказваць, дзе праўда, дзе хлусня. То вось такім чынам. У нас няма такіх, ведаеце, моцных інструментаў унутры краіны, але звонку мы хоць нешта можам рабіць. Дзякуй. Каментар 30 секунд. Дзякуй, Светлана, за адказ, і дзякуй за тое, што вы падзяляеце гэта як найпершую пагрозу. Хацелася б, конечно, каб офіс таксама меў планы стратэгіі прасоўвання супрадзення расійскай гібриднай агрэсіі в бліжэйшы год, каб гэта праца ўзмацнялась. Калі трэба тут чымсьці дапамогаць супрацы, звяртайцеся, мы гатовы. Дзякуй. Наступнае пытанне, каманда Латушкі, Рух за свабоду.
Так, дзякую. Я хочу сказаць, што па тых тэмах, якія мы пазначылі для сябе як прыярытэтная наша фракцыя, пытанні мы задалі, альбо яны былі зададзеныя нашымі калегамі з іншых фракцый, за што ім таксама вялікі дзякуй. Адказы былі атрыманыя, таму мы прапускаем тады сваё это права. І калі раптам узнікне сітуацыя, што нешта нейкае новае, то попросім вярнуць слова. Дзякуй. Еўрапейскі выбар. У нас пытанне будзе ЗША. Ці ёсць перспектывы ў тым, каб зняць абарону на атрыманне міграцыйных віз ЗША для беларусаў? Так вы ведаеце, што гэта не канчаткова прынятае рашэнне, гэта выдача віз, яна проста прыпынілася, і мы разумеем, што мы закладнікі ўнутранай палітыкі ЗША. Мы гэтае пытанне падымаем і з амбасадамі ЗША ў Польшы і Літве, дзе толькі не сустракаемся. І калі я сустрэнуся з прадстаўнікамі дзярждэпартамента, я, канешне, падыму гэтае пытанне, але ж зноў жа у нас ёсць прыярытэты ў працы з амерыканскім бокам, гэта і палезняволеныя, і камунікацыя па магчымай дэпартацыі беларусаў з краіны. Я разумею, што ўсе хочуць пабачыць і блізкіх, і няма такой магчымасці. Я сама 5 год не бачыла сваіх родных, але ж ёсць пытанне прыярытэту. Калі будзе магчымасць узняць такое пытанне, то абавязкова зробім. Дзякуй. Мы перакрочылі колькасць 60 пытанняў. Гэта выглядае як парог прадуктыўнасці, таму у якасці прапановы на сёння скончыць слуханні, бо зараз гэта ўжо фактычна мы прайшлі 60 пытанняў. Я разумею, што не ўсе фракцыі паспелі задаць свае пытанні. Ці Святлана, вы будзеце згодны, напрыклад, адказаць яшчэ на одно кола пытання? Мы хотим задать тыя пытанні, якія былі пададзеныя. Наша фракцыя падала 30 пытанняў загадзя да падрыхтоўкі гэтых слушанняў. Это ўваходзіла нават у рэгламент, які мы ўзгаднілі разам з офісам. Мы задалі 13 пытанняў. Мы хотим задаць яшчэ 17 пытанняў. Але я хацеў бы зазначыць, што ў нас таксама было прапісана, што ў нас 60 паталог пытанняў. Вось, таму тут мы знаходзімся ў супярэчанні у гэтай сітуацыі. Я ўсё ж такі прапаную прытрымлівацца парушэнне наўпрост дамоўленасцяў, якія былі падчас арганізацыі слуханняў, проста я зафіксую гэта. Вы маеце на гэта права. Дзякуй. Таму я прапановую на дадзены момант скончыць слуханне. Дзякую ўсім вялікі. І апошняе слова перад зачыненнем хацеў бы зазначыць, што гэта вельмі важная практыка. Я спадзяюся, магчыма, што гэтую практыку мы ввядзем кожны год, каб кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета прыходзіла на слуханне ў каардынацыйную раду, можа, раз у 2 гады, якраз калі абіраецца каардынацыйная рада, і тады, можа, і пытанняў будзе менш, і тады гэтая супраца будзе больш шчыльна налажана, а тое, што мы сёння пабачылі, гэта сапраўды для дэмакратычнага руху унікальная рэч, якой раней ніколі не было. І я хацеў бы падзякаваць вам, Святлана Георгіевна, за тое, што вы прыйшлі, і падзякаваць дэлегатам каардынацыйнай рады, чальцам каардынацыйнай рады, гледачам за ўвагу да гэтай падзеі, за пытанні, часам складаныя, часам няпростыя, але вельмі важныя для таго, каб мы далей маглі рухацца. Дзякуй усім, і на гэтым зачыняю нашае паседжанне. Да пабачэння. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Что это было?